Добрый вечер. Правяраю зараз налады і пачынаем. Што ў нас у Вікторыі? У Вікторыі мы гуляем за пясок. І літаральна пясок. Навокал нас няма нічога. Просто нічога. Адзінае, што наша краіна амаль абвалілася ў апошні раз, таму што ў нашай краіне няма куды развівацца, няма на што жыць. Усе, хто жадаюць хоць штосьці прасунуць у краіне, яны паміж сабой варожнічаюць. У нас няма дзе вырошчваць нармальнай ежы. Мы не можам падтрымліваць сябе, нават пабудаваць будынак. Гэта значыць уйсці ў дэфолт для краіны. Настолькі ўсё дрэнна. Наше кіраўніцтва ўсё ненавідзяць. Персона больш не вернецца. Калі вернецца, то іншая частка. Мы скончылі учора. Учора быў апошні стрым, мы літаральна прайшлі ўсё, плюс яшчэ гэта не трапіла на запіс на стрым, я глядзеў да канца яшчэ тытры, і там ёсць кавалачак, які я запісаў, я выкладу потым на YouTube яшчэ бонус на тую ж сцэну пасля тытраў. Вось, а так мы поўнасцю скончылі з ёй. Вітаю, Арыгана. Што ў нас? У нас апошняй падзеі для нашай краіны адзіная літаральна пясочніца. Так. Апошняя падзея для нашай краіны і вельмі важная падзея, гэта тое, што нас захапіла Брытанія. Зараз мы з'яўляемся па тыпу іх калоніяй, нешта такое. У нас есть доступ да брытанскага рынку, і гэта значыць, што мы можам трошкі выцягнуць нашу сітуацыю. Мы ўсё яшчэ знаходзімся проста як пратэктарат. Я зараз пагляджу, якія умовы у нас ёсць з ёй. Дзе гэта паглядзець? Вось мы дыпламатыя, Вялікая Брытанія. Мы зараз пратэктарат і пакрыху страчваем нашу незалежнасць, што не вельмі круто, але ўсё ж такі гэта наш адзіны магчымы шлях стаць хоць чымсьці. Вельмі рада наконт персоны. Персона можа не падабацца, і гэта асабістасці я магу вельмі добра зразумець трэцюю частку. Трэцяя частка значна больш грындовая і рэпетатыўная, чым пятая, на мой погляд. Не так думаю. Але канцоўка мне падаецца выцягвае. Не, у эпілогі катошка мы не наведалі. Зараз буду спойлер для канцоўкі трэцяй персоны. Хто жадае самастойна даглядзець стрым, калі ласка паглядзіце, дайце, зачыніце вушкі літаральна на 30 секунд. Ладно, на хвіліну. Зараз спойлер. У канцы галоўны герой, не гледзячы на тое, што ўсё добра скончыцца, галоўны герой памірае. Гэта канец гульні. Вось вам, калі ласачка, на пазітыўнай ноце ён памірае. Усе ўзгадваюць о мінулым, усе бягуць з ім сустрэцца, ён у гэты момант памірае. Вось такі канец. Гэтая тэматыка таго, што ў галоўным меню у нас галоўны герой ўсё падае, зразумела, куды яна ўсё вядзе. Ось такая штука. Плюс яшчэ, як я сказаў, я выкладу яшчэ на YouTube дадаткова бонусам сцэну пасля тытраў. Яна невялічкая, там не тое, каб шмат яна змяняе, просто становіцца больш відавочна вось гэтая падзея з ім, што здараецца галоўным героем для тых, хто яшчэ жадае даглядзець это ўсё самастойна на YouTube. Там будзе бонус. Я не трапіў на стрым, таму што я думаў, што ўжо ўсё, і просто сядзеў, глядзеў тытры, ўжо рыхтаваўся спаць ісці. І тут раптоўна пачынаецца сцэна пасля тытраў. Я яе запісаў асабіста, можа прапусціў пару першых секунд, і я яе асабістым відосам выкладу. Просто дадаткова да стрымоў. На жаль, на Твічы гэтага не будзе. Так. Прум-прум. Давайте запускаць. У нас у краіне нашай сітуацыя сама па сабе пакрыху выпраўляецца. Толькі дзякуючы таму, што Брытанія нас захапіла, у нас ёсць магчымасць, мы атрымалі доступ да ўсіх іх рэсурсаў, яны гатовыя гандляваць. У нас гандляваць не тое, каб шмат чым. Тым, чым нам магчыма гандляваць, нам дорага адпраўляць на экспарт. Напрыклад, каву, напрыклад, што ў нас тут гарбата яшчэ ёсць. Віно мы нават яшчэ не пабудавалі, і мы не зможам пабудаваць. Далей яшчэ. У нас мы хутчэй за ўсё уйдзем зараз у дэфолт, таму што у нас есть з-за таго, што у нас падымалася рэвалюцыя, наш банк аграбілі. І гэта вельмі дрэнна для нашай эканомікі.
Наша экономика трохи не накрылася. Як толькі у нас банк грабяць, наша экономика ўсё, канец. Это былі ўсе грошы. Яны літаральна прыходзяць і выносяць увесь залаты запас нашай краіны. Вось, мы гэта не аправімся, уйдзем у дэфолт. Што у нас? О, яшчэ рабы жадаюць паўстаць. Нам не вельмі магчыма скардзіцца зараз з землеўладальнікамі, таму мы будзем дамаўляцца з проста падаўляць паўстанне рабоў. На жаль, таму што землеўладальнікі зараз маюць галоўную моц у нашай краіне, і яны адны з самых незадаволеных. І сітуацыя не выглядае, што мы правалілі петыцыю для іх. Яны жадалі цэнзуру ўвесці ў краіне, а мы гэтага не зрабілі. У выніку у нас будзе яшчэ больш радыкалаў з боку землеўладальнікаў, якія, нагадваю, у нас нашай краіне няма лаялістаў. Проста не існуе людзей, якія падтрымліваюць нас, карацей. Яны нас все ненавідзяць. І вельмі жадаюць, каб кіраўніцтва змянілася. Вось. Ну, будзем чакаць. Адзінае, на што мы можам спадзявацца, гэта, што наша краіна, вось зараз мы ўходзім у дэфолт. Мы не робім нічога, людзі ў нашай краіне пакрыху пачынаюць зарабляць грошы і пачынаюць будаваць хоць штосьці. Гандаль рэчамі пачынаецца, то бок, ёсць запыт на тую ж гарбату, на тую ж каву, ёсць запыт у Брытаніі, і яна гатова гэтае купляць. А мы можам па таннай цане набываць розныя рэсурсы для спажывання нашых людзей, нашага насельніцтва. Яны пакрыху можа выправіцца. То бок, тактыка зараз такая. Мы не робім нічога, яно само выправіцца. Вось такая стратэгія. Давайте паскорым час. Уходзім у дэфолт наш. О, рэвалюцыя пачынаецца. Кайфы. Высокае патрабаванне накласці хоць якую... Землеўладальнікі стануць радыкаламі, калі мы гэта прымем. Ну, тут альбо рэвалюцыя з боку землеўладальнікаў, што мы не можам перамагчы, у нас недастаткова моцы, альбо падаўляць паўстанне вось гэтых тых, хто ждаюць хоць нейкіх змен у краіне. На жаль, нічога мы можам зрабіць, сядзім, чакаем. Уходзім у дэфолт. Так. Банкротства. Дэфолт, вітаю. Далей працягваем. Ну, па ідэі, за дэфолта ўсе грошы, якія людзі накапілі, павінны яны былі страціць. Чамусьці яны іх не страцілі, гэта добра. Так. Узброеныя сілы нашай краіны пад кіраўніцтвам Ібрагіма Діріе яны жадаюць далучыцца да паўстанчыцкіх сіл. Але яны жадаюць за тое, каб туды не... Яны, карацей, жадаюць для сябе больш моцы палітычнай, нейкіх прывілей, каб не далучыцца да рэвалюцыі. Гэта добры варыянт. Я не жадаю, каб яны далучаліся да рэвалюцыі, таму пусть няхай будуць атрымліваць больш моцы. Тым больш, што яны плюс-мінус нас падтрымліваюць. Ну, чаму не? Узброеныя сілы нас плюс-мінус любяць. Грошыкі пакрыху зарабляюцца. Наша эканоміка дэфолтнулася, і зараз пачнецца заробак з самага пачатку для большасці будынкаў. Яны літаральна пачынаюць зарабляць грошы па новай. На жаль, яны не зарабляюць дастаткова, каб хуценька сабе адолець, пабудаваць нешта. Яны нават ні ва што не жадаюць інвеставаць, таму што грошай у іх няма, і ўвогуле настрой такі сабе. Што я магу з гэтым зрабіць? Я магу толькі спадзявацца, што ўсё не навярнецца. Так, што ў нас тут? Камітэт выдаўцоў. Колькі год прайшло ў гульне? Мы 10-20 гадоў гуляем у яе. Усяго 100 гадоў эпоха закранае. Я не памятаю дакладна, 34-36, па зноў 34-36 ўжо, ну, проста адно стагоддзя, з 19 па 20 стагоддзя. Ось, прыкладна так, і у нас сітуацыя, ну, такая сабе, за пясок мы хоць штосьці паспрабуем зрабіць. Вядома, мы супердзяржавай не станем, але хоць хаця бы выжыць і палепшыць свой стан за 100 гадоў было б няблага, так? Так. Камітэт публіцыстаў, ну, выдаўцоў,
звязанай з працоўнымі аб'яднаннямі, яны жадаюць, яны сталі выпускаць нейкія памфлеты на тэму на тэму рэвалюцыі. Мы можам гэта пад суд іх трошкі. То, што яны жадаюць ад судоў, мы можам дазволіць гэта запаволіць прагрэс гражданскай вайны і зробіць больш моцнай гэтую групоўку. Чаму бы не? Яны пакраху і так будуць становіцца ўсё больш моцнымі. Мы з гэтым нічога не зробім. Улада пакраху павінна будзе перайсці да кагосьці яшчэ, не толькі трымацца ў руках землеўладальнікаў. Раней ці пазней. Так, наше кіраўніцтва зараз плюс-мінус падтрымліваецца. 53 ўзровень нашай дзяржавы. Гэта не ўзровень легальнасці нашай дзяржавы. Чым ніжэй легальнасці, менш увогуле людзі нас падтрымліваюць. Чым ніжэй, тым менш людзі вераць у легальнасць гэтай дзяржаўнай установы. Вось. Справа ў тым, што амаль палова насельніцтва нашага гэта радыкалы. Таму, што бы не адбылося, рэвалюцыя вось-вось каля нас. Тут галоўнае, так, гэта настроі трошкі пагоршыць. Давайте абярем так, каб працоўныя аб'яднанні трошкі атрымлівалі сабе ўлады. Мелкая буржуазія і так даволі папулярная без гэтага. Яны справяцца, неяк ды справяцца. Так, нам бы толькі радыкалаў колькасць змяніць. Мы не тое, каб шмат можам уплываць. Землеўладальнікі. Яны ўсё яшчэ яны вельмі незадаволеныя. І не хутка выправіцца. Нават найлепшая сітуацыя, калі яна выправіцца, яны ўсё роўна, у іх так шмат, сярод іх так шмат радыкалаў, што яны будуць усё роўна незадаволеныя. Плюс мы правалілі петыцыю, я не ўпэўнены, наколькі доўга гэта працягнецца яшчэ. Не ведаю, карацей, яшчэ даволі доўга. Англасаксы, дык яны ўжо нас захапілі. Мы ўжо маем доступ да іх рынку. Мы пакраху у нас выпраўляецца сітуацыя. Мы можам запытаць, адзінае, што мы можам зрабіць ад англічан, гэта тое, каб яны далі нам, падтрымалі нашу дзяржаву, то бок наше кіраўніцтва. Нават не дзяржаву, а проста канкрэтна кіраўніцтва нашай дзяржавы, па тыпу зрабілі больш легальным. Яны, можа, там паліцыю сваю прышлюць альбо нешта такое. Гэта дазволіць нам кантраляваць дзяржаву трошкі лепей. Вось толькі гэта пазбаўляе нас жадання незалежнасці нашай краіны. А самы горшы стан гэта будзе, калі нас проста анексіруюць поўнасцю як тэрыторыю. Не вельмі хацелася, каб гэта здаралася. Так. Мелкая буржуазія жадае далучыцца да рэвалюцыі, калі мы не зробім тое, што яны жадаюць. Зробім тое, што яны жадаюць. Усё проста. Яны сталі больш задаволенымі, яны яшчэ нам падтрымачку мы ад іх атрымалі. Радыкалаў сярод іх не той, каб шмат, пакраху можа выправіцца хоць сітуацыя па настрою ўсіх груповак унутры маёй дзяржавы, таму што сітуацыя хрэновая, як мінімум. Чаму? Грошыкі? Не, грошыкі назад. У плюс, калі ласка. Нам увогуле нельга сабе дазваляць, каб грошыкі ў мінус уходзілі. Што у нас увогуле з гэтымі самымі? Усе пакраху зарабляюць, то бок усе ў плюсе. Усе бізнесы, нават самыя маленькія. Адзінае, што яны не прадукуюць, а большасць з іх амаль нічога, таму што ім нічога не патрэбна. Ось на каве зараз зарабляем больш за ўсё. Таму што кава патрэбна, яна ў нас супертанная для нашай краіны. Для нашай краіны, для развіцця яе, самая вялікая праблема гэта недахоп працоўнай сілы. То бок нават калі б мы жадалі развіць на любыя бізнесы, праблема ў тым, што людзей проста не хопіць. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Напад на армейскія баракі адбыўся працоўнікамі. Можна вооружить нашу... Есть три варианты. Сконцентрироваться
на тым, каб бараніць гарада, і гэта падвысіць проста моц рэвалюцыі насамрэч. Можна пагнацца за гэтымі паўстанцамі, але моц іх палітычная моц вырасце, потому што сярод іх дадасца яшчэ трошкі больш радыкалаў, што мне лепей у ідэале лепей так не рабіць наадварот. Плюс ужо яшчэ частка ваенных памрэ, пакуль будзе ганяцца за імі паўсюль. І яшчэ ў іх з'явіцца лідар сярод працоўных аб'яднанняў з'явіцца лідар. То бок мы-то трошкі падзнізім, але ў доўгую хутчэй за ўсё мы зробім толькі горш. Можна трошкі заставіць карацей 5% нізкай праслойкі насельніцтва становіцца і больш радыкальнай. 5%, ну гэта шмат. Гэта шмат. Але гэта падабаецца ваенным сілам. Можна вооружыць проста іх і зрабіць з іх паліцыю часовую з нашых ваенных. Пытанне. Мне падаецца ўсё ж такі... Не, гітатара я не жадаю, каб яны атрымалі. Давайте вось гэтае. Мы накіруем частку арміі. Так і зробім. Частка арміі зараз будзе працаваць як паліцыя для падаўлення паўстанняў. Гэта дадало даволі шмат радыкалаў, але гэта плюс-мінус яшчэ не самы горшы варыянт, скажем так. Так. Рух гэты у іх даволі радыкальны, і ўсё яшчэ працягвае быць радыкальным. Хто ты такі? Ты у нас генерал. Добра, что ты ожидаешь? Ён прапануе, генерал прапануе выкарыстоўваць армію, каб падаўляць агітацыю сярод насельніцтва. Можна адмовіць у плане, гэта трошкі не задаволіць узброеныя сілы. Калі пагадзіцца, то ёсць 33%, што гэта падзнізіць прагрэс рэвалюцыі. Альбо 66% шанс, што это прасуне наадварот рэвалюцыю. Давайте адмовімся, таму што даволі рызыкоўна. Вайскоўцы і паліцыя не вельмі любяць адно аднаго. Так, але ў гісторыі хапае прыкладаў, калі вайскоўцы становяцца паліцыяй, тады ўжо зусім іншая справа. Так-то, калі гэта дзве розныя галіны ўлады, так без праблем. А калі гэта адно разам, і ў нашай краіне гэта хутчэй за ўсё літаральна кантралюецца аднымі тымі ж людзьмі, там і адно другога не аддзяліць. Тым больш, мне падаецца, у нас няма асабістай паліцыі нават. Не, ёсць лакальная паліцыя існуе, якая проста не залежыць па тыпу шэрыфы. Такой ідэі. То бок проста мясцовае самакіраванне невялічкае ёсць. Што адначасова і добра, і дрэнна. То бок, калі шэрыфа можа кантраляваць мясцовы землеўладальнік і мясцовы шэрыф проста пад кіраўніцтвам яго, то ўсё, па тыпу, уся паліцыя, гэта нават не ідзе вышэй на нейкія ўлады, ніяк не кантралююцца зверху. То бок, людзі, якія па сутнасці валодаюць зямлёй, ты з'яўляюцца ўладай на гэтай тэрыторыі. Гэта даволі дрэнна. Лоялісты з'яўляюцца, вы паглядзіце, родненькія мае, 181 чалавек, яны як выміраючы від. 177, іх стала менш. Выміраюць. Так. Афіцэры з узброеных сіл напісалі шмат, яны скардзяцца на кагосьці, яны жадаюць, каб кіраўніцтва пачало дзейнічаць. І ёсць чуткі, што яны могуць далучыцца да рэвалюцыі. Зноў іх уважым. Няхай яны слухаюцца, лепей ім настрой падымаць. Хоць узброеныя сілы будуць на маім баку, калі рэвалюцыя пачнецца. Яшчэ не факт, што пачнецца, але ёсць верагоднасць. Зараз, калі што, у нас прагрэс рэвалюцыі наадварот негатыўны. То бок пакрыху будзе змяняцца
у меньшы бок, то бок мы пакрыху змяншаецца колькасць рэвалюцыянераў. Інтэлігенцыя напісала маніфест, патрабуючы ад... Зноў жа, яны жадаюць, каб мы зрабілі штосьці для іх. Мы так і зробім, мы іх падтрымаем. Няхай яны будуць усе трошкі больш задаволеныя. Ну вось, у нас рэвалюцыя захрасла на 83%. Новыя тэхналогіі. Не тое, каб новыя тэхналогіі нам у чымсьці, хоць чымсьці дапамаглі. Ёсць одна тэхналогія, якая можа мяне зацікавіць, гэта жалезныя дарогі. Справа ў тым, што нічога для гэтых жалезных дарог я не магу пабудаваць. Таму што для таго, каб яны працавалі, мне патрэбна рабіць маторы, рухавікі. І без рухавікоў нічога гэтага працаваць не будзе. Вось яны амаль нават развіліся гэтыя. Плюс яшчэ... Давайте паспрабуем выйсці ў жалезныя дарогі. Што чыгунка робіць? Так. Фермерства нешта, зліцца на дзяржаву. Мы гатовы, мы вас падтрымаем. Мы зараз хто-то не прыйдзе до нас, мы просто такі, ага, мы з вами згодныя. Просто каб рэвалюцыя не пачалася. Угу. Зараз радыкалаў бы трошки падзнізіць, было б увогуле цудоўна. Настрой так-то мясцовых пакрыху выпраўляем тым, што робім. Каб толькі радыкалаў яшчэ станавілася менш. Што у нас увогуле у насельніцтва? Насельніцтва бедная праслойка, усё яшчэ бедная. Дзіўна, так? Будаўніцтва. Чаму вы не жадаеце нічога будаваць? Вось гэта мяне бянтэжыць. Яны нават не плануюць ні на што грошы накапіць. Грошы так-то ёсць. Можа, месца не хапае. Інфраструктура ёсць, адзін. Гэта не шмат, але ёсць. Ну, добра. Галоўнае, каб людзі трошки падсупакоіліся, тады ў нас пакрыху ўсё пойдзе на лад. Мы страчваем за гэтага трошки нашых падаткаў. Можа, я ведаю, чаму яны не жадаюць нічога будаваць. У нас жа не так даўно мы ўшлі у дэфолт, а гэта значыць, што нічога будаваць за гэты час не вельмі атрымаецца, таму што эфектыўнасць пабудовы будаўніцтва зніжана на 100% у самым першы момант, калі мы аб'яўляем банкротства. Ну давайте падтрымаем індустрыялістаў, нам-то што ўжо. Падтрымліваем усіх. Нават сярод індустрыялістаў ёсць лаялісты. Вы мои родненькія. 4 чалавека сярод армейцаў лаялісты. 4 чалавекі. А узброеныя сілы на нашым баку 4 чалавекі, я лічу, што гэта супер падтрымка, просто цудоўна. У прынцыпе, у нас пакрыху расце колькасць грошай, я магу нават падзнізіць на падаткі. Гэта робіць насамрэч вельмі дапамагае. Каб я іх мог знізіць, а давайте іх знізім да мінімуму. Вось зараз мы нават з гэтым будзем зарабляць. Колькасць людзей, якая будзе нашу дзяржаву падтрымліваць, павялічыцца. Гэта зробіць больш моцным нашае кіраўніцтва. І пры гэтым ёсць невялічкія плюсы, тое, што людзі будуць больш задаволены, наадварот, людзі будуць менш радыкалізавацца з-за таго, што ў іх будзе дрэннае становішча. Плюс яшчэ, хутчэй за ўсё з-за гэтага, не, людзі у ніжняй праслойцы ўсё яшчэ, нягледзячы на зніжаныя падаткі, у іх усё яшчэ праблемы, каб аплаціць усе свае патрэбы. Яны не зарабляюць больш. Так, пачакайце-ка, што пачалося? З кім пачалася ў нас? Бойка паміж... Ну, гэта не наша праблема, там Великабрытанія з кімсьці ваюе, калі яна з кімсьці не ваявала. І вось, мы сядзім, просто адпачываем. Спадзяюся, настрой нашых людзей пакрыху ўсё ж такі выправіцца. Нават прагрэс рэвалюцыі пачынае даволі бодра падаць. На 10% у наступным чекпоінце, зразумеў, то бок даволі павольна. Мінус 10. Кайфы. Што там за скандал? Мне, у прынцыпе, пофіг. Не здымаем яго, няхай он застанецца. Там адзін... Гэта што ўвогуле? Нешта зламалася тут. Рэлігійнае паўстанне ў нейкай краіне.
D00 ADG. Шотландская там нечто. Окей. Дзіўна, мне падаецца, гульня трошки паламалася. Калі што, яна даволі актыўна аднаўляецца, і ўжо захаванне, з якога мы пачалі, ўжо трошки неактуальнае. Трошки. Так. Мракі з нашага порта жадаюць адправіцца на падарожжа. Угу. Але гэта як... яны адмовіліся на... Яны, наадварот, адмовіліся пакідаць порт увогуле. Маракі зусім засталіся там. Паўстанне... Трэба неяк вырашыць гэтую праблему. Гэта маракі, пры гэтым вайскоўцы. Заставіць іх. Можна дамовіцца з афіцэрамі. Можно дамовіцца заставіць людзей адправіцца на караблі. Можна дамовіцца трошки з маракамі. У любым выпадку мы атрымліваем радыкалаў. Даволі нармальна так. Давайте ўсё ж таки дамовімся з маракамі. Няхай яны... Гэта хто? Сідамо і Шева. Хто вы такія? Сідамо і Шева. Ось Шева я бачу. Ось паміж імі бойка зараз будзе. Ну і ладно, няхай там разбіраюцца. Суседзі нешта не падзялілі. Пакрыху выпраўляецца сітуацыя. Ну, вельмі павольненька, але пакрыху выпраўляецца. Мы зарабляем грошы. Насельніцтва. На жаль, усё яшчэ па заробках даволі дрэнна ўсё. Вам ёсць куды пайсці працаваць, калі што? Так, ёсць, хапае. Нават можна паглядзець на графікі, як стан жыцця ўсіх жыхароў на маёй краіны рэзка павялічыўся, калі нас захапілі брытанцы. Ён пакрыху расце. Не тое, каб ідэальна і хутка, але людзі пакрыху пачынаюць зарабляць, а рынок пачынае балансавацца, таму што я зарабляю з некаторых рэчаў, некаторыя рэчы пачынаю прадаваць. Можа нават экспарт нейкі наладзіць. Давайте паспрабуем. У мяне ўжо ёсць экспарт нейкі. Што ў мяне там экспартуецца? Усё, што экспартуецца, тканіна. А чаму я не магу прадаваць каву, напрыклад? Ёсць каму каву нават прадаць. Яны будуць набываць. Гэта неблагі шлях зарабіць трошки грошай і падвысіць стан майго насельніцтва, каб яны трошки больш зараблялі. Будзе што над чым папрацаваць. Так, што яшчэ я магу прадаваць? Што я вырабляю тут? Там была гарбата. Гарбата. Ёсць вельмі зацікаўленая краіна ў гэтым. Нідерланды. Доч. Яны зацікаўлены ў гарбаце. Будзем ім дасылаць і зарабляць з гэтага. Чаму не прадаем пясок? Мне так падаецца, ва ўсіх нашых суседзяў і паўсюль яго хапае. Так. Рэвалюцыя пакрыху там балансуе. Нас далучаюць да ўсіх боек, у якіх удзельнічае Вялікабрытанія. Яны вось тут зараз ваяваць будуць. Справа ў тым, што мы ў гэтым удзельнічаць, смешна. Мы можам сабраць армію так-то? Не, мы сваю армію адпраўляць не будзем. Яшчэ паўстанне ў нас пачнецца, што мы потым рабіць будзем, правильно? Оп. Грошыкі мы пакрыху ў мінус ідзем. А чаму мы ідзем у мінус? Што такое? Нешта тое, што я прадаю, яшчэ дрэнна прадаецца? Што такога прадаць яшчэ? Это ўсё мы не вырабляем, на жаль. Это дакладна гарбата? Дакладна. Мне падаецца, што ім патрэбна, яны даволі добра... Пачакайце, так мы ж шмат зарабляем. Мы зарабляем 720 і 219 з экспорту тканіны, мы зарабляем 720. Чаму мы ў мінус ідзем? Якога хера? Гульня. Мы ж тут зарабляем як шейхі. Вы што? 219 на гарбаце толькі.
Так, там капитулировали соседи, ну и холера с ними. В процессе с провокаций диссиденты у моей краине объявили планы об марше навокал офісаў кіраўніцтва. Можна даць працэсіі ісці, гэта не дадасць шмат радыкалаў, але ёсць 50 на 50% шанс. Альбо радыкалы дадуцца, чтобы мы не зрабілі, людзі будуць радыкалізавацца. Адзінае, што мы можам зрабіць, гэта дазволіць ім гэта, ну, просто дазволіць гэтую працэсію, і 50% шанс, што прагрэс гражданскай вайны павялічыцца, альбо паменшыцца на 10%. Так што рызыкнем. І ён панізіўся. Добра. У нас пакраху ўсё наладжваецца. Усё яшчэ праблемы і занадта шмат радыкалаў. Я не магу нічога з гэтым нармальна зрабіць, таму што радыкалы залежаць у асноўным з-за таго, што людзям няма чаго нармальна есці. Нягледзячы на тое, што Брытанія дадалася да майго рынку, людзі ўсё яшчэ занадта шмат трацяць на свае спажывецкія тавары. Занадта. Калі яно, скажам так, збалансавана, яны трацяць шмат, таму што яны зарабляюць недастаткова. То бок, яны не могуць падтрымліваць свой стыль жыцця, таму што яны не зарабляюць дастаткова, а для гэтага мне трэба, каб на рынке, на які я амаль уплываць не магу, таму што мы частка брытанскага зараз рынку, нейкія цэны альбо знізіліся, альбо заробак маіх жыхароў павялічыўся. Уплываць на гэта я зараз не магу, таму што усе не хапае інфраструктуры. Таму што я не магу будаваць ніякіх будынкаў. Проста не магу. Любой будынак, які бы я зараз не паспрабаваў пабудаваць, гэта прывядзе мяне да дэфолту адразу. Вось такая праблема. Я магу спадзявацца толькі тое, што людзі ў маёй краіне пабудуць нешта самастойна на свае грошыкі, якія яны заробяць. Інфраструктура ў маёй краіне пакрыху запаўняецца. Яны нешта пабудавалі. Выглядае так, што быццам пабудавалі. Што яны пабудавалі? Мне падаецца... Не, гэтая ферма і так была. Яны нешта пабудавалі. Справа ў тым, што ў мяне інфраструктура стала 8, была 7. Падвысіць інфраструктуру ў маім выпадку магчыма толькі чым? Вось гэтым можам адмяніць указ сацыяльную мабільнасць і дадаць падтрымку дарог. Такім чынам людзі будуць... У нас няма універсітэта. Затое з'явілася месца для дастатковай інфраструктуры, магчыма, для таго, каб 9 у нас інфраструктура стала. Ну, што ж ты будзеш рабіць? А ў чым сэнс яшчэ раз? Падтрымка... Ага. Плюс 1 інфраструктуры за кожныя 100 тысяч насельніцтва. У маім выпадку гэта 100 тысяч насельніцтва і ёсць. Не тое, каб шмат гэта змяняе. І працоўнай сілы, хутчэй за ўсё, у краіне маёй не хапае. Вось такая вось праблема. Ну, то бок я магу гэта, ў прынцыпе, адмяніць. Я лепей буду падтрымліваць сацыяльную мабільнасць, тады больш людзей будуць становіцца ўсё больш адукаванымі. І ім прасцей будзе змяніць месца працы. То бок, калі адукаваныя людзі маюць большую мабільнасць сацыяльную, чым неадукаваныя людзі. Адукаваны чалавек можа пайсці папрацаваць у розныя месцы і хутчэй змяніць свой стыль працы, нават калі у краіне вельмі дрэнна ўсё па эканоміцы. У яго ёсць магчымасць быць гібкім. У неадукаваных, звычайна гэта ніжнія слаі насельніцтва, але ў маім выпадку гэта даволі адукавана. 50% насельніцтва можа чытаць. Гэта аж мурэцік шмат. Вось. Яны не могуць, не настолькі мабільны сацыяльна, яны застануцца, хутчэй за ўсё, на сваім старым месцы і будуць зарабляць менш грошай і не змогуць зарабіць сабе на то, каб падтрымліваць сваё жыццё. Вось. І на ім я магу дапамагчы толькі тым, каб знізіць кошт тавараў. І як я ўжо гаварыў, на кошт тавараў я зараз уплываць не магу, таму што грошай у мяне няма. Я сам бедны. Вось. А з адзіных пазітыўных гэта тое, што пакрыху колькасць людзей нездаволеных мной, як мінімум груповак нездаволеных мной, усё менш і менш.
Доступ да адукацыі даволі нізкі з-за таго, што шмат рэлігійнікаў не любяць мяне. Ну добра. Каб яшчэ ад радыкалаў, колькасць радыкалаў самае найлепшае знізіць. Гэта праз тое, каб зноў жа, каб людзі жылі лепей. Проста ад таго, каб жылі лепей. З гэтым у мяне праблема. Так, вайска гавораць, што яны сустракаюцца з усёй больш і больш колькасцю раззлаваных людзей. Хутка пачнецца рэальная бойка. Ёсць два варыянты: адцягнуць войскі назад, альбо сказаць ім, каб яны атакавалі. Так, даць ім магчымасць адысці. Адзінае, што неспакойства ў краіне самой падвысіцца, ну, у маім, на 2 гады, я так разумею. Так, на 2 гады. Гэта не вельмі прыемна. Пум-пум-пум-пум. Можна адправіць войскі, бо з-за таго, што войскі ў мяне зараз, ну, пад маім кантролем поўным, то гэта можа падвысіць колькасць радыкалаў, але ёсць верагоднасць, даволі высокая верагоднасць, што мы атрымаем за гэта лаялістаў. Мне падаецца, варта рызыкнуць. Таму што армія зараз гэта і ёсць людзі. Мы ўвогуле, мы нейкая абстрактная структура, якая скажем так, бухгалтер на баку галоўнага. Па тыпу, мы не прэзідэнт. Мы такая праслойка, скажем так, якая просто прымае рашэнні. Мы як краіна, скажем так. Нават не краіна. Чалавек, які знаходзіцца пад кіраўніцтвам таго, чаго жадаюць людзі, то бок, хутчэй за ўсё, калі гэта парламент, то мы, хутчэй за ўсё, прадседатель парламента. Вось, і нам трэба рэфармаваць кожны раз кіраўніцтва. І ў той жа момант мы пад прэзідэнтам, па тыпу, не з'яўляясь самім прэзідэнтам. Прэзідэнты змяняюцца, мы застаемся, то бок мы нейкая такая вось адзінка, якая ніколі не знікае. Вось. Справа ў тым, што ў нашым выпадку, у нашай краіне, армія гэта і ёсць людзі з палей, то бок тыя самыя нездаволеныя, яны і ім і прыходзіцца падаўляць гэтае паўстанне. І калі я магу скарыстацца тым, што яны могуць быць лаяльныя мне, і яны будуць застануцца да баку бессмертны бухгалтер, так? Давайте скарыстаемся гэтым. Гэта сыграла мне на руку. Мы трошки падзнізілі нездаволенасць і атрымалі сабе лаялістаў. Не, нешта не бачу. Лаялістаў я не бачу. Не дадалося. Не вельмі добра. Так, адзін з рэвалюцыянераў памёр ад халеры, пакуль быў у турме. І ў людзей узнікаюць пытанні, ці ён самазабіўся, альбо гавораць, што халера, гэта чуткі, што ён памёр ад халеры, але людзі распаўсюджваюць розныя варыянты, што ён, можа, сам сябе забіў, альбо яго запыталі до смерці. І тыя, хто яго падтрымліваюць, вельмі незадаволеныя. Так. Мы можам дазволіць ім нават напасці на турму, і няхай яны злуюцца. Гэта падвысіць радыкалізм усяго руха і трошки разбурыць нашу інфраструктуру. Але ўсё можна кінуць. Можна накінуць гэта ўсё на індустрыялістаў, якой ён з'яўляецца рэвалюцыянерам і індустрыялістам. Гэта не здаволіць трошки індустрыялістаў і падвысіць даволі моцна прагрэс рэвалюцыі. Давайте кінем гэта на рэвалюцыянераў. Ну, не на рэвалюцыянераў, на індустрыялістаў. Але просто чым вышэй радыкалізм усяго руха, тым больш будзе прагрэс рэвалюцыі. Прагрэс рэвалюцыі зараз знізіцца наадварот, таму што пакрыху радыкальнасць падае насамрэч. То бок у нас пакрыху ідзе ўсё ў наш бок. Мы просто рызыкуем зараз больш. Нехта прапануе нейкую палітычную гульню сярод землеўладальнікаў, мы адмовімся, бо гэта можа дрэнна скончыцца.
Ага. Палітычную моц руха вось гэта. А мы можам увогуле пагадзіцца з імі і прасунуць. А, гэта радыкалаў мы атрымаем у выглядзе землеўладальнікаў. Мы бы прасунулі тое, што вось гэтыя рэвалюцыянеры жадаюць, мы маглі бы, я бы сам не супраць, каб мы прынялі гэта. Толькі кіраўніцтве нас знаходзяцца землеўладальнікі, якія вельмі апошнім часам намі не задаволены. Нам трэба трошкі перасунуць іх на свой бок, каб мы маглі хоць штосьці зрабіць. Давайте няхай будзе падтрымка у радыкальнага руху. Нам нельга, каб яго было больш радыкалаў. Мы вельмі на тоненького. Мы зараз паўстане можа просто пачацца ў любы момант. Так, яны акружылі арсенал. Угу. Угу. Трошки мы можам адысці паспрабаваць, і гэтым не будуць здаволеныя афіцеры, але ёсць верагоднасць, што гэта падсупакоіць толпу. Але мы можам напасть на іх, і тады ўжо не афіцеры, а вайскоўцы самі будуць больш нездаволены сітуацыяй. І гэта з большай верагоднасцей падстрымае рэвалюцыю. Я думаю, што мы можам узяць рызыку і няхай лепей афіцеры будуць становіцца больш радыкальнымі, чым людзі пад іх уладай. Таму што афіцераў фізічна менш. Калі паглядзець насельніцтва і знайсці, дзе яны тут афіцеры нашыя. Афіцераў 121. Іх 121 чалавек. У нас не толькі вялікая армія. А тых, хто служыць, проста салдаты, іх 4000 амаль. 4000 гэта шмат для нашай краіне. О, гэта што? Угу. Лахей, гэта ворагі... яны зараз пад кіраўніцтвам Великабрытаніі. Яны жадаюць трошкі дапамагчы нам і падтрымаць нашу незалежнасць. Але справа-то ў тым, што мы не жадаем быць незалежнымі. У нас ідэальны варыянт гэта быць пратэктаратам Великабрытаніі і заставацца ў гэтым стане як мага даўжэй, пакуль мы не атрымаем усе тэхналогіі і, скажем так, не разав'емся да нейкага свайго ўзроўню. Нам людзей бы больш, калі шчыра. Наконт людзей, мне ёсць магчымасць адчыніць мяжы. Ніхто не падтрымлівае. Вось кантроль міграцыі ёсць магчымасць, але ніхто у нашай краіне гэтага руху не падтрымлівае. Калі б мы адчынілі міграцыю, то бок проста некаторыя хоць пачалі міграваць да нас, у нас з'явілася бы больш людзей, якія бы ў нас жылі, і яны маглі падтрымаць нашу эканоміку. Такіх людзей няма, на жаль. Так, там прагрэс вайны ідзе, якой я удзельнічаю ніяк. Пакрыху спадае агрэсіўнасць рэвалюцыянераў. Радыкалаў усё яшчэ шмат. І колькасць падрастае. Ось зараз гэта нават уплывае на прагрэс рэвалюцыі. Зараз ён падрасце, таму што колькасць радыкалаў вырасла. Ну, насамрэч, зноў жа, не тое, каб шмат я магу чаго зрабіць. Адзінае, што мы можам рабіць, гэта назіраць. За тым, як усё адбываецца. Толпа наближаецца. Ужо ў кіраўніцтве патрабуюць больш жорсткіх адказаў на незадаволеных людзей. Так, радыкалаў так атрымаем. Вось гэта можна. Сказаць войскам нічога радыкальнага не рабіць. Гэта можа падмацаваць сам прагрэс рэвалюцыі, але гэта можа даць нам трошкі лаялістаў. І мы атрымалі прагрэс рэвалюцыі, я так разумею, так? А не лаялістаў. Спрэчкі ўнутры груповак.
У прынцыпе, нам-то так-то без розніцы. Было бы дрэнна, калі гэты самы індустрыяліст, ён землеўладальнік. Ну няхай усё скінем на гэтага чалавека, які там пасварыўся з усімі. Яго папулярнасцю падзе. Мы серы кардынал, хутчэй за ўсё, это прыкладна так працуе. Мы самі па сабе, мы не з'яўляемся нейкай персонай асабістай. І мы не з'яўляемся поўнасцю па тыпу цэлай кантралюем аб'яднаную нейкую дзяржаву. Не, мы павінны рабіць тое, што жадаюць людзі, інакш тут пры гэтым, калі бы паўстанне будзе, то я так разумею, мне дадуць кантраляваць ужо дзяржаву, якая пасля паўстання, то бок калі тут будзе рэвалюцыянеры гэтыя паўстануць і захопіць уладу, то я ўсё яшчэ працягну кантраляваць гэтую краіну. То бок это валідны варыянт развіцця, я так разумею. Каб падтрымаць рэвалюцыянераў, групоўка землеўладальнікаў прапануе крыху невялічкія рэформы правесці. Гэта вельмі знізіць нездаволенасць людзей, з'явіцца больш лаялістаў. Пачакайце-ка. Так, яны згодны. То бок землеўладальнікі гатовы прыняць рэформы, якія прапануюць паўстанца самастойна. То бок мне не патрэбна гэта будзе прасоўваць, а я не мог его прасунуць, таму што землеўладальнікі былі і так без гэтага занадта нездаволены. Давайте прымаем. Усё, зараз расфарміравалася гэта нездаволенасць, і мы атрымліваем нават яшчэ карысны сабе гэта самае. Адзін з карысных законаў. Сэнс закона, якога яны ждалі, дагэтуль у людзей аніякай сацыяльнай бяспекі не было. Яны ніяк не падтрымліваліся грошамі, калі патрапляюць у любы стан, захварэлі за пенсіі, нічога такога, ніякіх субсідый увогуле ад краіны. І у нас гэта было просто адсутнічала як сістэма. Зараз у нас з'явіўся інстытут. Вось ён. То ён толькі першага ўзроўня, таму што гэта літаральна самая базавая ўзровень. Мы не можам яго нават развіваць, але людзі пакрыху гэтым будуць займацца. Вось, і будзе частка ўплачвацца. Адзіны мінус гэтых самых простых законаў гэта тое, што тыя, хто атрымліваюць сабе аплаты, іх, то бок тая групоўка, якой хоць трошкі дапамагаюць, яна атрымлівае менш палітычнай сілы. Гэта адначасова і карысна, калі гэта трапляе на вашых супернікаў, напрыклад, у якіх усё дрэнна. Мінус 568% дэфіцыт. А што вам так патрэбна? Вау! Усе грошы багатых уходзяць на ежу. Ні халеры сабе. Не халерыш. Што у бедных не тое, каб дрэнна. Зараз багатыя зарабляюць менш, чым багатыя зарабляюць 0,7 у іх доход сярэдні. А сярод бедных 4. То бок у нас бедныя зараз багацей за багатых. Нам трэба зняць налог на выкарыстанне ежы, зерня. Это даволі шмат грошай, але гэта ўсё ж такі людзям патрэбна нешта есці. Трэба, каб не так дорага ім было. Вітаю, Мету Ігорай. Усё, багатыя поўнасцю уляцелі па грошам, яны нічога не зарабляюць. А што з вамі здарылася? Я так разумею, у іх бізнесы паперакупалі астатныя. У іх літаральна заробак 0. Яны налогаў не плацяць, таму што ім няма з чаго. Хто ў мяне ідуць у багатых? Давайте так паглядзім. Так, высокая страта. Як тебе паглядзець? Гэта каб вы разумелі, багатыя гэта у нас 64 чалавекі. Там не тое, каб шмат. Так я нават не ўпэўнены, дзе паглядзець. Хто к верхнім адносіцца з вас усіх? Арыстакраты, 64 чалавекі, вось у вы хутчэй за ўсё, так?
О, у нас скончылася тэхналогія. Давайте жалезныя дарогі адчынім сабе як магчымасць. Мы ўжо можам рабіць нават гэтых самых рухавікі. Але справа ў тым, што каб рухавік зрабіць, трэба сталь. Каб зрабіць сталь, трэба вугаль і жалеза. У нас ёсць толькі жалеза. Вось. А арыстакраты у нас усё задніца. У іх проста няма грошай. Яны нічога не зарабляюць. І колькасць іх было 600 чалавек, калі я пачынаў гуляць. Калі я толькі пачаў гуляць. Зараз пакрыху і колькасць змянілася да літаральна 60 чалавек у 10 разоў. Яны паміраюць. На цягнічку адсюль уедзем. Не, нікуды мы не уедзем, на жаль. Так, я выкарыстоўваю зараз грошы свае, літаральна свае плачу. Я зняў падаткі на выкарыстоўванне зерня. Гэта дало трошки больш грошай людзям. Праблема толькі, што б я не ўзяў. Давайте вось гэтае. Тое, што налогі для багатых зробім. На тыя рэчы, якія сабе дазволіць могуць толькі тыя, у каго шмат грошай. Розныя там гарбаты, вось гэта ўсё. Яшчэ што-небудзь патрэбна. На плюс-мінус дарагое. На рыбу. Не, рыба... Не. На выкарыстоўванне... Блин, то, што мы зарабляем і так у нас. Каніна не... Давайте на мясо. Няхай яно будзе. А вот Бастардс адпраўляецца 2500. Дзякуй вялікі. Мы ўсе яшчэ ідзем па грошах у мінус, калі шчыра. Так-то я не думаю, што мы можам шмат чаго выправіць. У нас і так усё няблага, калі глядзець на то, наколькі у нас усё дрэнна. Я спадзяюся, што пакрыху незадаволенасць, небяспека на тэрыторыі зніжаецца пакрыху. Вось гэтыя наступствы гэтай збіраючайся рэвалюцыі. Што пачалося? Брытанскі рынок, у яго нейкі дэфіцыт страшны. Мы перасталі зарабляць на імпарце тканіны. Давайте прабярем імпорт тканіны. У прынцыпе, мы можам так-то ўжо і прадаваць тканіну. І тут зашмат. Ага, пайшлі зарабляць. Мы ж яе нават не атрымліваем. Альбо атрымліваем, хоць нейкую колькасць. Так, у нас трошечкі тканіны ёсць. Брытанія ўступіла ў нейкую сварку, і зараз у іх вугля не хапае проста кабзда. Яны зараз васпаўняюць свае рэсурсы. А для нас гэта не значыць нічога. Багатыя толькі ўлятаюць па свайму ўзроўню жыцця, таму што яны нічога не зарабляюць. А не зарабляюць яны нічога, таму што яны не валодаюць ніякімі будынкамі. Вось такая справа. Кабзда. Не, пачакайце-ка, вось арыстакраты у гэтых будынках. Яны валодаюць якраз такі ўсім. Што за халера? Арыстакраты, што з вамі не так? Арыстакраты пакрыху... Колькасць арыстакратаў пакрыху змяняецца, яны становяцца рабамі. Не пытайце, як гэта адбываецца, я не разумею. Яны пераходзяць літаральна ў стан рабоў. Таму што рабы зарабляюць больш, чым багатыя, чым арыстакратыя. Так, вось гэта тут радыкалы будуць. Што прапануюць у нас зараз? З'явілася у нашым кіраўніцтве з'явіўся рух на тое, каб як гэта хомстэдинг, зараз я падумаю, як гэта перакласці. Валоданне зямлёй, карацей. Калі чалавек валодае зямлёй і яна належыць яму, то бок не землеўладальніку, а табе, то бок літаральнае фермерства. Такое у форме, калі на табой пана няма, а ты сам валодаеш зямлёй, і твой жа той, хто раней быў тваім, валодаў табой, скажем так, ён зараз проста працуе поле разам з табой. Арыстакратаў у гулагі. Дык, блин, тут літаральна я нічога не... Я нават на гэта не ўплываю. Яны самі пераходзяць, яны самастойна пераходзяць, таму што ў іх няма грошай.
Яны нічога не зарабляюць, 0 рабы зарабляюць больш. І калі паглядзець на даход рабоў, то дзесьці можна паглядзець, колькі ў іх грошыкаў? У рабоў так-то не вельмі ўдала ўсё, але ўсё ж такі лепей, чым, блін, у багатых. Дзівосна. Так, агітатар з'яўляецца. Агітатар чаго, калі ласка, скажыце мне? Робі демакрат. Галасаванне, зямельнае галасаванне. Гэта даволі неблагая рэч таксама. Дзе яно? Нават не бачу, каб ён быў. Хто валодае маёмасцю? Маёмасцю валодае той, хто на ёй працуе. Ну, па тыпу, гэта раскрепашэнне крысцян. То бок, твая зямля, ты на яе працоўваеш, ты на ёй зарабляеш грошкі. Вось. Можа, яшчэ знойдзем нейкі кірунак, куды мы можам гарбату нашу прадаваць. Во, знайшлі. Трэба зараз паглядзець, што ў нас па шляхах. Мы няблага зарабляем на гарбаце. Мы адпраўляем у Злучаныя Штаты Амерыцы і адпраўляем у Бельгію. Яны там даволі неблага цэніць нашу гарбату. В нашай краіне мы можам закупаць, у прынцыпе, трошкі вось гэтых тавараў. О, ось гэта. Гэта можа знізіць трошкі яго кошт на рынку, і нашы людзі могуць яго набываць, таму што я бачыў, як людзі трошкі незадаволены гэтым былі. Дзе вы там? Блін, тканіна вырасла, адзенне вырасла ў цане. Якая маёмасць у пустыні да вынаходжання нафты? Я думаю, калі што, нафты ў нас няма. Мы Самалі. Нафта нават і не пахла. У нас няма нічога, мы пясок. Вось. У нас гарадоў няма. Калі ты думаеш, што гэта горад, гэта не наш горад, гэта суседзей. Мы Самалі, нават адзін з гэтых самых рэгіёнаў Самалі, самы найбяднейшы рэгіён Самалі. Я паглядзеў на мапу, што там зараз ёсць, там таксама літаральна амаль нічога няма. Нават зараз. Так, ці зможам мы прасунуць нейк гэтае валоданне зямлёй? Мне падаецца, не, таму што землеўладальнікі зараз іх настрой -6. Шансаў, што у іх настрой падымецца, няма ніякіх. Так, землеўладальнікі невядома дзе. А хто у нас увогуле па землеўладальніках? Групоўка землеўладальнікаў. Вы хто? Землеўладальнікі гэта якраз такі арыстакраты. Каб вы разумелі, арыстакратаў засталося 9, яны пераходзяць у гэтую самую, у рабаўладанне. І пры гэтым яны ўсё роўна кантралююць усю дзяржаву, і 9% у, скажем так, протапарламенце. Яны высядаюць у кіраўніцтве. Кайфы. Ачмурэць. Вось, у нас увогуле у нашым кіраўніцтве знаходзяцца рэлігіёзнікі, сунніцкая улема і землеўладальнікі. Усё, больш нікога няма. Я магу неяк рэфармаваць сваю дзяржаву, каб настрой быў трошкі вышэй. Калі землеўладальнікаў толькі пакіну самымі галоўнымі, тады трошачкі... Ага. Лаялістаў трошкі можам падзарабіць. Не заробім, нам не хопіць на наступны ўзровень. Нам трэба легітымнасць з 75 до 90. Легітымнасць нашага кіраўніцтва. Легітымнасці гэтай мы дасягнуць фізічна не можам. Каго каланізаваць? Нас уже каланізавалі. Нас уже каланізавала. Гэта адзінае, што нас выратавала. Тое, што на нас напала брытанская імперыя, гэта выправіла нашае становішча. Каб мы маглі нават будынак хоць нейкі прадаць. Порт я не магу адмовіцца. Мне ўжо няма чаго у прынцыпе расфарміроўваць. Я магу расфарміраваць сваю армію. Адсюль я атрымаю працоўную сілу, якая хоць штосьці зможа рабіць.
Але калі ў нас будуць праблемы, то у нас не будзе каму бараніць-то ўвогуле. У нас арміі не будзе ніякай. Гэта нейкая жэсць. Нашым рынку даволі дорага каштуе зерня. У ідэале, каб кошт яго знізіўся, тады ў нас людзі смогуць сабе больш дазволіць. Галадаюць у нас арыстакраты, літаральна галадаюць. Колькі там насельніцтва іх засталося? Арыстакратаў? 3! Кашмары які. Горш проста няма куды. Так, тыя, хто ў нас знаходзіцца, арыстакраты. Як у вас справы? Куды вы ўвогуле падзяваліся? Я нават не бачу, куды яны перасоўваюцца зараз. Іх засталося там ніколькі. Адзін арыстакрат застаўся. Кароль, я так разумею. Бо больш усё, няма. Арыстакраты скончыліся. У нашай краіне няма багатых. Вітаю камунізм. Так. Всё, знікла. Лічба стандартаў жыцця сярод багатых знікла, таму што іх проста няма больш. Той, хто стане дастаткова багатым, той можа перайсці. Няхай ідуць пірожныя. Ну вось, толькі ў адваротны бок гэта ўсё адбылося. Яго не ўзялі ў рабы. Не, ўсё, яны поўнасцю інтэгрыраваліся з рабамі. Поўная інтэграцыя. Кабзда. Я не ведаю чаму. Хутчэй за ўсё Брытанія далучыла да сябе новую калонію, і за гэтага у нас дэфіцыт рэсурсаў. Так, можна адмовіцца закупамі вось гэтага. Ці можам мы нешта набыць сабе карыснага? Трэба набываць зерне яшчэ, таму што яго можна імпартаваць усё яшчэ. Вось ад вас будзем імпартаваць. Ад вас імпартаваць. Гэта не тое, каб наш невялічкі, вялікі рынок Брытаніі хоць неяк зменіць, але нам гэта выгадна хоць імпартаваць хоць так. Людзі, калі ласка, вы хоць трошкі не будзеце галадаць, а? Ну, трошкі не галадаюць. Але ўсё астатняе адзенне. На адзенне у мяне падатак я накладываў, не? Не накладываў. У мяне на падаткі толькі на багатых. У прынцыпе. Так-то. Можна гэты падатак зняць. Таму што там усё роўно зарабляе 5 у месяц. 1 у месяц. Ну такое сабе. Ну не ў месяц, там у тыдзень. На рынку брытанскім не хапае рухавікоў. Каб я мог вырабляць рухавікі, я проста ўсе свае згарну здабычу ўсяго. А гэта што? Зарабіць аўтарытэт. Ну, тут не тое, каб мы можам нас ведаў хоць хтосьці. О, неблагі. Слухайте, мы можам зараз неблагую штуку прасунуць. Зараз якая штука? У нас у краіне нашай зараз правіла якія да людзей. У нас насамрэч усе зараз пачакайце-ка. У нас есть абсурдная ситуация. У нас няма наше рабство выключна
з'яўляецца яно пабудавана на даўгах, то бок рабамі становяцца тыя, хто падае ў даўгі. Вось тыя становяцца рабамі. Гэта падвышае вельмі моцна землеўладальнікаў, таму што той, хто трапіў у даўгі да землеўладальніка, ўжо хутчэй за ўсё за гэта не выйдзе. І землеўладальнікі ад гэтага атрымліваюць палітычную моц. Але землеўладальнікі зараз усе рабы. Сітуацыя абсурдная. У нашай краіне, у прынцыпе, усе жадаюць замяніць гэта, гэта ім не падабаецца, нікому не падабаецца гэта сітуацыя. Але няма тых, хто жадаў бы гэта змяніць. Калі б у нас быў хтосьці, хто жадаў бы гэта змяніць, напрыклад, на проста гандаль рабамі, альбо на проста, каб яно ад бацькоў па тыпу дзецям перадавалася, такая, это ўжо было бы няблага. Ідэальны варыянт быў бы забараніць рабаўладальніцтва, але супраць гэтага землеўладальнікі. Землі, маць яго, землеўладальнікі. Яны былі, па тыпу, хутчэй за ўсё, невялічкая хібара, яны, я адказваю на пытанне Long Gaming Nights, і вітаю на чаце. Яны, хутчэй за ўсё, сидзелі ў нейкіх хібарах там у сябе на пяску і кіравалі адтуль, гаварылі, што рабіць. А ў нас ёсць групоўка, якая жадае зрабіць прадвінутую форму адносінаў паміж рознымі людзьмі. Гэта расавая сегрэгацыя. У параўнанні з той жэсцю, якая ў нас зараз знаходзіцца, гэта кайфы. Давайте расавую сегрэгацыю. Гэта рух наперад, калі што. У нашым выпадку гэта неплохо так просунемся. Крайне левацкія погляды. Мы нават просто будзем людзей іншай расы просто сегрэгіраваць, а не забіваць, калі іх побачым. Так. Як бы так пазбавіцца ад... Глядзіце, калі б у мяне не было зараз землеўладальнікаў, то я бы мог нешта выкруціць яшчэ. То бок, калі б у маіх землеўладальнікаў не было столькі магутнасці. Ну што, расавая сегрэгацыя. Справа ў тым, што, як ты думаеш, Рэгана, чаму ў нас няма людзей іншай расы? За гэтага і не было іх дагэтуль. Зараз гэта адчыняе магчымасці. Людзі іншай расы, хоць яны будуць і сегрэгіравацца, у нас дазволена людзям іншай веры, іншай краіны, ёсць верагоднасць, што яны апынуцца ў нас. Ёсць адная праблема, у нас зачыненыя мяжы. Калі б мы адчынілі нашыя мяжы, то мы маглі бы атрымаць сабе людзей, якія проста бы далучаліся да нас. Вось гэта было бы ідэальна. Таму што тут няма чаго есці. Рэзонна. Не паспрачаешся. З інфраструктурай, каб зда толькі ў нас. Давайте кагось дагляд яшчэ за дарогамі. Угу. Што б яшчэ такога? Вось аўтарытэт, будзем людзям падтрымліваць іх грашыма трошкі. І ў прынцыпе, такім чынам мы, можа, пакрыху і выплывем. Людзі, у якіх не будзе хапаць грошай, трошкі будуць падтрымлівацца маёй дзяржавай. Не той капшман, таму што грошай у нас няма. Яны пабягуць далучацца да нас. Я ўпэўнены. У нас такая цудоўная краіна. Хутчэй за ўсё мы нават прымем гэтую расавую сегрэгацыю, гэта ўжо няблага. Вось гэту толькі штуку мы не прасунем. А яе хацелася бы прасунуць больш, каб у нас... пазбавіцца... У нас праблемамі з'яўляюцца гэта адсутнасць зачыненыя межы і рабства, даўгавое рабства. Нават гандаль рабамі быў бы лепей. Але ідэальны, вядомы варыянт, было б пазбавіцца ад рабства зусім. Ён даволі падтрымліваецца нашай краінай. Оу, брытанскую... Што адбылося? Пачакайце-ка.
Брытанскую імперыю пакінулі ўсе. Нейкія лобі. Чакайце-ка. Не-не-не. Не-не-не-не. Не-не-не-не. Ты што, навошта? Не. У Брытаніі паднялося паўстанне, і зараз это Брытанская рэпубліка. Не, ўсё добра. Яны ўсё яшчэ наш аверлорд, яны ўсё яшчэ мы пад іх пратэктаратам, усё ў парадку. А па адкрытай мяжы яны не збягуць у суседні горад? Ну, настолькі далёка я не падумаў. Мне падаецца, збягуць. Заразились от нас неудачливостью. Выглядае прыкладна так. Брытанская імперыя, лаялісты, дзесьці яшчэ знаходзяцца, але ў прынцыпе самая Брытанія перастала кантраляваць большасць сваіх тэрыторый, я так разумею. Не, ўсё яшчэ ёсць. Брытанская іст-індская кампанія. Не, ўсё яшчэ кантралююць. Просто колонии перешли под контроль рэпублікі у большасці сваёй. Нешта адбылося на рынку таксама. Трэба пераглядзець наши цены. Не, ўсё нормально. Нашу гарбату ўсё яшчэ пакупаюць. Мы ўсё яшчэ набываем сабе трошкі зерня. Таму што зерня на рынку, на жаль, даволі дорага у Брытаніі. І нашим людзям гэта занадта шмат купляць трэба. Будзем прадаваць віншак, які нават не мы робім. Трошки заробім на гэтым. Бо у нас хапае бюракратыі. Блин, я сказаў, хапае бюракратыі, яна амаль скончылась на гэтым моменце. На табаке мы зарабляем, таму не будзем. Ну ладно, пакінем усё як ёсць. У ідэале яшчэ бы пабудаваць адзін порт, каб было больш канвояў для нашага гандлю. Толькі будаўніцтва порта адзначае, што хутчэй за ўсё мы уляцім нахрен зноў у як яго банкротства. Таму што дазволіць сабе набыць усіх стройматэрыялаў мы не вельмі можам. Якія планы на гульню? Як мінімум не разваліцца, як адна, ну, не знікнуць. Вітаю, Локі. Што будзем Сомалі рабіць? Я бы хацеў, ну, глобальна, калі можа быць самая проста мара-мар, гэта аб'яднаць усё Сомалі разам. Толькі пад кіраўніцтвам Брытаніі гэта немагчыма. Таму што яны не дадуць мне проста уступаць у свае бойкі. Адзіны варыянт, калі я магу аб'яднацца Сомалі, гэта пад купалам у гэтай брытанскай імперыі. Вы бачыце, ўжо Брытанскай рэпублікі. Так, ён... Ты хто такі? Робл Кеннедин, агітатар. Ён падтрымлівае нейкі рух, якога я нават не бачу. Цікава. Ён проста жадае сысці ўжо ад сваіх спраў, няхай сходзіць. Вось, самая мара-мар гэта аб'яднаць Сомалі. Проста вось гэтыя 4 рэгіёны. Можа нават гэта... вось гэты рэгіён таксама. Верагоднасць гэтага амаль нулявая. Удалім у адзін будаўнічыя сектары, потым буду, яно тады бясплатна будзе. Я не магу сабе гэта дазволіць, таму што у мяне грошай яшчэ менш. У мяне не хапае людзей, у мяне 100 000 чалавек. Колькасць іх не расце, яны ўсё роўна нідзе працаваць не будуць. Я магу зараз, ну... знішчыць будаўнічы сектар адзначае, што не будзе нічога будавацца па жаданню людзей. Яны накапліваюць пакрыху рэсурсы. Калі б у мяне проста хапала тых самых інфраструктуры, то сітуацыя пакрыху бы выпраўлялася. Але я зараз у такой сітуацыі, што калі знішчыць будаўнічы сектар, і я не змагу яго пабудаваць назад. Я ўжо гэтую памылку рабіў некалькі разоў. Так. Рынок гэты. Тут просто людзей не хапае, каб працаваць. У мяне не хапае людзей, каб працаваць. Вось гэта самая жэсць. Таму што ніхто не можа заняць ніводны будынак поўнасцю. Людзі толькі перацякаюць. У адным бізнесе пачалі зарабляць трошкі больш, яны ўсе пабеглі туды.
І больш не працуюць у папярэднім, таму што там просто няма каго. Не, ўсё гэта занадта дорага, я не магу сабе дазволіць так развівацца. Настрой ва ўсіх аніякі. Усё дрэнна. Каб вы разумелі, у мяне ёсць забег за дзе яна. Польшча, як вы бачыце, на мапе няма. Ёсць Прусія, ёсць Расія, ёсць Аўстрыя. Польшча вось, Кракаў. У мяне забег за Кракаў, я адна з самых крутых дзяржаў у адзін горад. У прынцыпе. Я там нешта 9 моц у сусвеце. Самалі такой прыкол не праканае. Што я не раблю, усё дрэнна. Ну, па тыпу, любыя варыянты, якія я раблю, пагаршаюць сітуацыю. Самае найлепшае, што з намі здарылася, гэта нас захапіла брытанская імперыя. Вось што самае добрае здарылася. І то гэта не выцягвае сітуацыю. У нас амаль прынята расавая сегрэгацыя. Па падаткам нават усё выправілася трошкі. У нас вельмі нізкія падаткі зараз. Гэта з-за таго, што нас людзі і так не могуць сабе нічога дазволіць. У нас ёсць сярэдні клас, які пакрыху становіцца ўсё больш багатым. Яны пакрыху зарабляюць. Хто у нас увогуле да іх адносіцца? Магу паглядзець адсюль, я не жадаю туды лезці ў спіс. Не? Я не магу паглядзець. Адсюль можа? Сярэдняя страта. Не тое. Памеры. Задаволенасць працай. Это ўсё не то. Рэлігія, культура. Не тое. Добра, тут будзем глядзець. Сярэднія. Гэта ў нас адносіцца да іх. Вось. Трымальнікі крам. Яны, у іх усё даволі няблага. Фермеры у нас адносяцца да сярэдняй страты таксама, то бок гэта не фермерам лепей, чым увогуле там вяскоўцы і хто-небудзь. Ну, у прынцыпе, даволі няблага. Бюракраты, у іх таксама, у бюракрата увогуле ўсё добра. Калі так паглядзець, клерыкі, афіцэры. Няблага. Мяжу адчыніць не магу. Ніхто не жадае гэтага змены. У мяне проста адсутнічае такая магчымасць. Няма такога руху, ніхто не падтрымлівае. Нават самае найлепшае, што я магу, гэта кантроль міграцыі. Я нават змагу яго прасунуць праз сваю дзяржаву. Толькі ў дзяржаве няма хто падтрымліваў гэты рух. Зараз знаходзіцца ў кіраўніцтве, знаходзяцца землеўладальнікі і рэлігійнікі. Я магу тэарэтычна... Слухайце, мы можам без асобых пашкоджанняў замяніць зараз на інтэлігенцыю і людзей гэтых самых фермераў, карацей. Зараз яны ў кіраўніцтве. Хутчэй за ўсё, яны будуць падтрымліваць іншыя законы. Трэба толькі дачакацца, калі ў нас бягучае зараз прымецца. Яно дакладна 100% прымецца праз літаральна нічога. Зараз паглядзім, што мы можам зрабіць. Я зараз рэфармаваў дзяржаву. Ну, не дзяржаву, кіраўніцтва. Зараз дзве іншыя групоўкі кантралююць яе. Так. Расавая сегрэгацыя. Добра, засталося. Што ў нас? Можна забараніць... землеўладальнікі будуць незадаволены і паднымуць паўстанне, не варыянт. Кіраванне зямлёю, гэта зноў падыме паўстанне землеўладальнікаў. Гэта не падыдзе. Традыцыяналізм можна замяніць. Гэта зноў радыкалізуе землеўладальнікаў. Гэта таксама радыкалізуе. Што яны не радыкалізуе-то? Назначаныя. Гэта таксама радыкалізуе іх. Да вы задзяўблі. Зачыненыя мяжы ніхто не падтрымлівае. Нават мне патрэбна, каб хаця бы міграцыя кантроля, гэта каб у мяне ў кіраўніцтве была мелкая буржуазія. Яны адзіныя, хто гэта падтрымліваюць. Я магу рэфармаваць нейк дзяржаву, каб мелкую буржуазію ўключыць яшчэ.
Не магу. У мяне нават упала зноў настрой, вось я зноў на інтэлігенцыю яшчэ переключу, яшчэ трымаецца. Землеўладальнікаў, ведаеш, у мяне зараз дзіўная сітуацыя. У мяне няма людзей, бачыш, высокай страты. Землеўладальнікі усе лічацца, вось зараз дэталізаваны спіс. Людзей высокай страты не існуе. Землеўладальнікі гэта, я не ведаю нават, хто і дзе яны. Таму што тут няма такой групоўкі, як землеўладальнікі, яны проста адсутнічаюць. Я не разумею, дзе яны. Вось, сярод землеўладальнікаў гэта фермеры. Гэта самі фермеры. Зараз фермеры з'яўляюцца імі, плюс яшчэ ёсць, хто гэта? Хто вы такія? Таксама групоўка фермераў. Ну так, у мяне фермеры з'яўляюцца землеўладальнікамі. Гэта яны падтрымліваюць, гэта ў іх моц ёсць. Я ўпершыню такое бачу. Заўсёды землеўладальнікі гэта з'яўляюцца арыстакраты, але ў мяне няма верхняй страты. Усе гэтыя людзі перайшлі ў стан рабоў. Таму што не маглі выплаціць свае даўгі. І зараз яны ўжо працуюць пад фермерамі. Кабзда. Што рабіць? Я магу яшчэ... слухайце! Вау! Мы можам рэфармаваць нашу манархію. Прэзідэнцкую рэспубліку мы не зробім, але галасаванне за аўтакратыі на нават... Не, гэта мне занадта крута. Галасаванне проста за... Земельнае галасаванне мы можам прасунуць. Карацей, ёсць варыянт яшчэ, хто больш кантралюе зямлі, той і галасуе. Гэта хоць якое галасаванне, але лепей, чым аўтакратыя. Аўтакратыя яе адзіны мінус. З аўтакратыяй не тое, каб шмат праблем, але і адзіны велізарны мінус гэта ў тым, што людзі, якія жадаюць нейкіх зменаў, яны не могуць рэфармоўваць самі кіраўніцтва і сказаць па тыпу мы жадаем вось гэтага. Давайте хоць так. Прасунем, у нас будзе ў нашай, нягледзячы на тое, што у нас будзе манархія, у нас будзе як невялічкі парламент. Пад кіраўніцтвам манархіі, як ніжняя палата такая. Добра, гэта хоць штосьці прасуне маё кіраўніцтва далей. Пры гэтым людзі будуць трошкі больш задаволены, таму што іх галасы будуць больш чутныя. Цэнзус ніяк. Землеўладальнікі не прапусцяць. Цэнзус вось. Калі яго паспрабаваць прыняць, то землеўладальнікі адразу пайдуць у разнос. Калі галасаванне грошамі, у каго больш грошай, той мае больш галасоў, землеўладальнікі таксама пасылаюць мяне нахер. Ёсць вялікае патрабаванне. Зараз амаль рэвалюцыя паднімаецца на жаданне забараніць гэтых самых. Забараніць слейвері, як яно, рабаўладальніцтва. Вось толькі ў мяне зараз гэтай магчымасці няма, я зараз занят тым, каб прыняць галасаванне. Прэстіж можна атрымаць. Няблага. За 0 грошай. Мне падабаецца. Мы нічога не плацім, атрымліваем папулярнасць. А што ў нас па рэлігійнаму статусу? У нас зараз дазволена шмат рэлігій, і таму мы не будзем прымаць. Тут у нас яшчэ адзін рух з'явіўся сярод мелкай буржуазіі. Яны жадаюць, каб у нас мы зноў вярталіся да па тыпу адна дзяржава, адна рэлігія. Давайте, інтэлігенцыя. Мы амаль прасунем зараз закон, і ўсе будуць шчаслівыя. Мы просто з-за таго, што будзе хаця бы галасаванне зямлёю, это будзе хоць які рывок для маей дзяржавы, хоць які. Дрэнныя, але хоць які. Рэвалюцыянеры пачалі агітыраваць унутры баракаў ужо. Трошки на бок военных станем.
Рэвалюцыя далёка не ўйдзе насамрэч. Яна падымецца хутчэй за ўсё 10 до 50 і там захрасне, таму што яе больш не будзе падтрымкі. Так, у сярэдзіне дэбатаў наконт галасавання зямельнага галасавання папам адзін з землеўладальнікаў зрабіў п'есу, якая вельмі хуценька разышлася. Мы можам прасціж сабе падняць закон яе, альбо каб хутчэй яна прынялася, няхай хутчэй прыяднаецца. Так, уже пачыналі для рэвалюцыі пачалі памфлеты раздаваць. Не ўпершыню. Ну, давайте дазволім, няхай робіць. Гэта трошкі прытрымае рэвалюцыю і падыме папулярнасць вось гэтых нашых зямельнікаў. Гэта не зусім гэта ўжо не землеўладальнікі, гэта просто па тыпу як фермеры. І 53% фермераў знаходзіцца якраз такі... яно складаецца, гэтая партыя з фермераў на 50%. Ты хто такі? Вось гэта агітатар, ён сабірае ўжо цэлую арганізацыю. Мы можам іх, в прынцыпе, пакуль ігнараваць, мне падаецца прыняцце радыкалізм яго падняць. І просто праігнаруем іх, няхай гавораць, што гавораць. Падтрымка даволі высокая, калі мы перайдзем зноў у рэлігійную дзяржаву, гэта не тое, каб дрэнна. Для нашай эканомікі гэта херня ўсё. Генерал Тэбан Дубоў заўважае уздым рэвалюцыйны на нашай краіне. Ён прапануе выкарыстоўваць армію, каб спыніць агітацыю. Няхай ён гэтага рабіць не будзе. Хоць яны гэтым не будуць вельмі шчаслівыя, але гэта больш праблем не прынясе. Оп! І ўжо з радыкальнага руху яны пераўтварыліся проста ў звычайны рух. Іхняе блага было бы прыняць, вось толькі ці варта падымаць паўстанне землеўладальнікаў? Проста землеўладальнікі ўсё роўна ў цэнтр дзяржавы. Давайте прымем ўсё ж такі гэтае галасаванне, зямельнае галасаванне, паглядзім, можа у нас атрымаецца штосьці зрабіць іншае, неяк больш лагодна неяк перайсці на іншы тып кіравання. Радыкалаў колькасць памяншаецца ва ўсёй краіне ўвогуле. Мне падабаецца гэта амаль голая дзяўчына проста з букетам руж ачмур. І няма чаго насіць, а вось ружы ёсць. Пустыня. Нават лоялісты з'яўляюцца. Вы паглядзіце, 219, 216, ну, толькі сказаў. Сярод нават землеўладальнікаў яны вельмі шырока падтрымліваюць гэты закон. Ну, давайте, няхай. Трэба неяк яго хутчэй прыняць. Ён толькі набірае зараз папулярнасць, гэты закон. Я разумею, што ён не ідэальны, але гэта хоць які крок ад аўтакратыі, хоць нейкі. Поўнасцю гэта землеўладальнікі хутчэй за ўсё перахопяць уладу, але гэта проста дасць магчымасць хоць нейкага галасавання, таму што ў нас зямлёй валодаюць не толькі гэтыя хлопцы, а яшчэ і фермеры. А фермеры даволі шырокая праслойка. Плюс яшчэ нават некаторы час у нас зямлёю валодалі гэтыя індустрыялісты. Ось, яны могуць таксама перайсці на наш бок і прасоўваць нейкія рэформы. Публічныя школы падымаюцца. Так. Публічныя школы мне падабаецца. Ну, няхай. Усе ў радыкалаў, просто справа ў тым, што літаральна ўсе зараз у радыкалаў ператвараюцца. Якую бы змену ў дзяржаве ніхто б не жадаў, усе ж чакаюць, што кароль просто возьме і ўсё зменіць. У нас не столькі... Кароль, насамрэч, той яшчэ мудак. Нам бы ад караля пазбавіцца.
Так, прапануюць пабудаваць статую султана. Гэта падвысіць наш прэстыж, які і так у задніцы. Давайте... Блин, они все будут счастливые, потому что такая идея такая идея подобается религиозникам, и они ожидают статую. Не, давайте, нехай наши религиозники супокоятся и забьют. Чему мелкая буржуазия настолько незадоволенная? Окей. Ну, добре. Так, наше кіраўніцтва амаль не прынимаюць. Мы не можем яго зараз змяніць моцна, таму што інтэлігенцыя зараз... Інтэлігенцыя мне зараз патрэбна, каб прасунуць гэты закон. Яму трэба прайсці. З-за таго, што дзяржава зараз не вельмі падтрымліваецца, запавольваецца працэс прыняцця рашэнняў любых. І колькасць радыкалаў расце. Галоўнае, каб інтэлігенцыя не вывалілася з кантролю. Пакуль закон не прымуць. Закон уже знаходзіцца на разгляданні. Брытанская рэспубліка можа знізіць мою аўтаномію. Няхай. Чакаем, пакуль закон прымецца. Ён вельмі павольненька будзе прымацца. Але пасля гэтага можна ўжо забіць і проста рэфармаваць дзяржаву, канкрэтна кіраўніцтва дзяржавы можна. Калі гэта быў бы парламент, я б гаварыў, што проста змена... Ну, не, гаворыць так, рэальна, дзяржаўнае кіраванне проста змяняюць. Тых, хто ва ўладзе і хто чым займаецца. Яшчэ незадаволеных шмат. Эх. Мы адчынілі жалезныя дарогі, якія мы не можам будаваць. Ну, як не можам будаваць? Тэхнічна. Калі просто наш частны сектар вырашыць, што ў іх хапае грошай, яны жадаюць пабудаваць жалезныя дарогі, яны іх пабудуюць. Справа ў тым, што яны не будуць іх будаваць, таму што у нас не хапае працоўнікаў. Гэта абавязковае правіла для таго, каб можна было бы ўвогуле пашыраць. Давайте сацыяльныя нейкія навукі. Архівы. Нешта для павышэння вось інфраструктуры. Вось гэта возьмем. Трошки больше інфраструктуры. Так, рэвалюцыя на тое, каб адчынілі публічныя школы. Як вы здзяўбалі са сваімі рэвалюцыямі? Тут я не магу прыняць з таго, што будуць незадаволеныя ўжо нашыя рэлігіознікі, якія даволі моцныя ў кіраўніцтве. Эх. Што у нас увогуле па школах? Школы у нас якраз такі і рэлігіозныя, таму яны незадаволеныя. Супакоім трошки наших фермераў, што мы на іх баку. Дадзім ім трошки больш прывілеяў пакуль. Амаль прынялі закон. Толькі кожны этап займае невядома колькі. Трошки з мелкай буржуазіі перацякае ў працоўнае аб'яднанне. Без праблем, няхай перацякаюць. Закон прыймайся, калі ласка. Што яшчэ заралася? Дисиденты собираюцца на марш. Гэта у нас ўжо нам знаёма. Пагадзімся на радыкалаў, таму што мы не ждаем іх шмат, правильно? Няхай яны там ходзяць. І калі што, гэта можа знізіць трошки рэвалюцыю, ну і радыкалы... Куды мы без іх, а? Мы ўжо радыкалы наши найлепшыя сябры, у прынцыпе. Так, я магу нешта... Падаткі я магу зняць некаторыя зараз, таму што ў мяне занадта шмат і зарабляю.
В руках дзяржавы зноў памёр чалавек, нехта з рэвалюцыянераў. Скінем усё на працоўнае гэтае на працоўнае аб'яднанне. Так. Угу. Я згодны, калі ласка, прасоўвайце далей. Там ёсць рух ўнутры у нас з'явіўся. Яшчэ адзін, які ўсё мацней і мацней падтрымліваецца галасаванне гэтае. Яно вельмі павольна прымаецца, толькі адзіная праблема мая. Колькі мне запаволена? Я магу дзесьці паглядзець? Мне падаецца, ёсць там нейкая паказнік хуткасці прыняцця. Вось, у нас высокі аўтарытэт за гэтага на 25% падае, ну, хутчэй на 25%. Але з-за таго, што нашае кіраўніцтва не падабаецца нікому, мы атрымліваем штраф на 50%. Плюс на плюс яно атрымліваецца проста павольней на 25%. Так, на наш арсенал зноў напалі. Галоўнае, банк не грабяць, і тое неблага. Няхай і афіцеры становяцца больш у нас радыкальнымі. Мы ў стане бясконцай рэвалюцыі, скажем так. Зараз можа вось гэтая змена галасавання трошкі дапаможа. Людзі хоць атрымаюць хоць якую магчымасць галасаваць. Это перахопіць кантроль для землеўладальнікаў, яны замацуюцца ў сваёй сіле, але гэта дасць магчымасць яшчэ для мелкай буржуазіі і вось гэтых груповак. Нават інтэлігенцыя атрымае з гэтага плюс. Так. Армія і людзі — гэта адное. Галоўнае, каб у нас ваяры не сталі радыкаламі. Мне падаецца, сталі. Ну і ладно. Публічная школа. Як я магу вывесці? Мне патрэбна неяк проста падвысіць задаволенасць усіх, каб я мог бы прасцей прымаць розныя налогі. О, вы паглядзіце, арыстакраты з'явіліся. 6 штук. Вы арыстакраты? Вы хто? Вы хто такія? 6 арыстакратаў. 6 арыстакратаў. Яны вярталіся. Адкуль? Хутчэй за ўсё даўгі свае выплацілі. Альбо арыстакратамі сталі з сярэдняга, ну, прыбытку людзей з сярэдняй страты. Яны зарабілі дастаткова грошай, каб самім стаць арыстакратам. Так, ты хто у нас зноў? Ты у нас пацыфіст, палітык сярод землеўладальнікаў. Няхай твая папулярнасць падае. Это зробіць потым нам кіраўніцтва трошкі прасцей. Няхай табой будуць незадаволеныя. Вы паглядзіце, землеўладальнікі выбраліся нават у плюс па свайму настрою. Гэта настолькі добра, што мы, можа, нават і нейкія законы прымем, якому яны не будуць вельмі шчаслівыя. Уздым рабоў. 60% рабоў. Нам нельга злаваць гэтых самых землеўладальнікаў. Асабісці зараз, калі мы з такім напружаннем і атрымалі іх задавальненне. Давайте падтрымаем іх і атрымаем сабе радыкалаў сярод рабоў. Так, фракцыя ўнутры ўзброеных сіл становіцца нездаволеным тым, што частка іх людзей не цікавяцца законам зямельнага галасавання. Давайте падтрымаем іх, яны будуць сыдуць трошкі адтуль і больш верагоднасць таго, што прымуць. 81% што прымуць, 18% што яно проста прасунецца наперад. Усіх 6 штук. Угу. Усе 6. Дзе вы там? Усё яшчэ зараз праверым, адкажу тут. Тут у меня есть верагоднасць трошкі лоялістаў атрымаць. Я лепей гэта і зраблю. Так, дзе вы мае? Колькі вас тут? Іх усё яшчэ 6. Яны зарабляюць і могуць нават сабе дазволіць павышаць свой стан, па тыпу колькі іх рэчаў ёсць. Мне цікава, чаму яны так падскачылі. Хутчэй за ўсё, нейкі з тавараў за рынка ўвогуле ўсяго
Нейкі з тавараў стаў танней, і яны змаглі сабе дазволіць жыць лепей. Магчыма, гэта з-за таго, што я падаткі зняў на дарагія рэсурсы для, ну, багатых. Там мне 2 альбо 3 падаткі было накладзена на іх, на багатых, і ў выніку я іх зняў, таму што багатых не засталося. А рэйд на армейскія баракі зноў здарыліся. Так. Ну, тут без варыянтаў, трэба трошкі арміі узброеныя сілы падрыхтаваць. Давай законы, уже прыймайся. Слухайте, рэвалюцыя даволі бодра ўсё яшчэ прасоўваецца, на 73%. Падтрымаем ваяроў нашых. Таксама будуць трошкі больш задаволенымі. Так, насельніцтва. 9? Вы глядзіце, арыстакратыя з'яўляецца. Кайфы. Жывем. Усё яшчэ закон не прыняўся. Да што ты будзеш рабіць? Лаялістаў атрымаць сабе. Похрен, 81 соток і так высокі, а вось лаялістаў сабе атрымаць на свой бок. Гэта ж цуда проста. Угу. Тыя, хто жадалі рух, які падтрымліваў публічныя школы, дерадикалізіраваўся і стаў менш. Але падняўся трошкі рух на забарону рабаўладальніцтва. Так. Я не вельмі разумею, што такое insurrectionary. Карацей, рэлігійнікі прыйшлі, пішуць, што мы настолькі вамі нездаволены, што мы пад вашым амаральным кіраўніцтвам праселі так доўга, што мы набралі набор патрабаванняў. Яны прыляпілі, карацей, да нашай дзвяры, да нашага офіса, літаральна набор патрабаванняў. Мы можам з імі неяк трошкі дамовіцца, але можам сказаць, што вы ідзіце вы нахер. І гэта што зробіць з імі? Хутчэй за ўсё радыкалаў з іх зробіць. Не, давайте у нас выбару-то не асоба няма. Хоць гэта і падвышае іх моц палітычную, але гэта таксама робіць іх трошкі больш задаволенымі. Закон, кляласка, прымайся. Мелкая буржуазія у момент крызіса жадае трошкі атрымаць для сябе дазволаў. Ну давайте пагадзімся з імі. Калі ўсе атрымліваюць па крыху дазволаў, то ў выніку дазволаў не атрымлівае ніхто. Ну там мы робім усё для ўсіх, у выніку усе задаволены, а нікуды нічога не парухалася ўвогуле. Калі паглядзець, у нас нават зацікаўленыя групоўкі, яны даволі няблага так выглядаюць, зялёненька. Нягледзячы на тое, што мы ў стане бясконцага крызісу. Так. Нечаканы паліцэйскі рэйд знайшоў спіс радыкалаў, звязаных з фермерамі. Ну, гэтымі. Ну, людзей, карацей, з... Як я не ведаю, ну фермеры, карацей. Так. Можна знізіць саму рэвалюцыю, гэтую гражданскую вайну, якую падбіваюць, а можна проста аслабіць гэтую групоўку, зрабіць яе менш прывабнай. Давайте просто паловім гэтых радыкалаў. Таму што мне цікавіць гэтая групоўка. Я памятаю, калі я вучыўся, то 10класнікі таксама так патрабаванні да школы выставілі. Ну, прыкладна, у нас хутчэй за ўсё ў гэтай пустыні проста хібара наша, і да яе можа падайсці хто заўгодна. Я не здзіўлюся. Шмат для гэтага не патрэбна. Давай, закон. Прыймайся. 80% верагодна, што ён прымецца зараз, і яго засталося тут ужо амаль нічога.
Так, рабы зноў незадаволеныя. Што мы можам з гэта радыкалаў у гэты раз я радыкалаў не буду прымаць, ну па тыпу менш радыкалаў, няхай сярод о, прынялі, цудоўна, закон прыняты. Новыя партыі. У маім кіраўніцтве пачынаюць фармавацца новыя партыі. І гэта дазваляе зменіць зараз баланс сіл, хто і дзе будзе чым кіраваць. Зараз з'явілася ўсяго 2 партыі, і яны раскалолі маё, ну, скажем так, это ўжо партыі. Ёсць групоўкі, унутры кожнай іх партыі ёсць свае групоўкі. Інтэлігенцыя і нашая мелкая буржуазія у ліберальнай партыі. І яны насамрэч кантралююць больш, чым астатнія. У іх палітычны ўплыў адзін з самых найвысокіх. І хутчэй за ўсё яны там проста замацуюцца. Фермеры, яны дзесьці проста без нікога, яны без партыі, але будуць ўсё роўна ўдзельнічаць у выбарах. Зараз іх палітычная моц усіх пазмяняецца ў залежнасці ад таго, як выбары пройдуць. Ёсць кансерватыўная партыя, гэта армія, землеўладальнікі і рэлігійнікі. Ось такі расклад. Пачаліся хоць нейкія працэсы. У інтэлігенцыі ёсць петыцыя. Яны жадаюць што? Total separation. Што такое total separation, нагадайце мне? Поўнае раздзяленне дзяржавы і рэлігіі. Якая верагоднасць, што я гэта змагу прыняць-то? Я нават магу гэта прасунуць. Я магу выканаць іх петыцыю. Магчыма. Будзе складана, але магчыма. Давайте пагадзімся на гэтую петыцыю, і мы нават пачнем яе прымаць. Так, наше кіраўніцтва... Ну ладно, пакідаем. Я магу рэфармаваць зараз? Да мелкай буржуазіі, ну тут я шмат не атрымаю. Ну ўсё роўна, аб'яднаем вось так. Уся ліберальная партыя зараз будзе ў кіраўніцтве. Яны могуць атрымаць больш галасоў, і гэта падвысіць легітымнасць маёй дзяржавы. Майго кіраўніцтва зараз. Так, генерал падтрымлівае кансерватыўную партыю. Халера з імі, няхай ці магу я? Тут можна радыкалаў атрымаць за гэта. Ён можа стаць палітыкам за гэта. А ты хто ў нас? Ты ў нас генерал, да? Ён стане лідарам. Ён дэмакрат так-то. Можа, мае сэнс нават. Пратэктаніст. Давайте, няхай ён стане палітыкам. Ён палітык-дэмакрат. Нягледзячы на тое, што ён будзе у палітычнай партыі, будзе больш толку. Калі ему так падабаецца палітыка, няхай ён з тым становіцца. Ён стане лідарам, і нават калі ён кансерватыўная партыя. О, глядзіце, узброеныя сілы нас проста абажаюць зараз, таму што ў нас даволі падыходзячая для іх лідара, ну, мы блізімся да дэмакратыі пакрыху. Ён гэта вельмі задаволеныя, яны ўвогуле пазітыўныя, супер. Кайфы. Зараз выйгрываць з гэтага пачнем. Так, рэвалюцыя, забараніць. Мы зараз прымаем іншае, і мы не зможам прыняць, забараніць рабаўладальніцтва, таму што землеўладальнікі нас нахрен пашлюць. Каб яны маргіналамі былі бы, мы маглі б проста іх праігнараваць, але гэта ўсё роўна мы можам у праблему вылезці. У землеўладальнікаў ёсць патрабаванне. Это падвысіць іх папулярнасць. Ну давайте пагадзімся, яны хоць трошки больш пазітыўнымі стануць. А то яны трошки супраць яшчэ таго, што мы тут робім розных законаў. Як тут рэвалюцыя прагрэсіруе даволі актыўна. Інфарнальная машына. Нехта зрабіў выбухоўку, якую спрабаваў забіць нашага лідара. І ў гэтым хутчэй за ўсё павінны землеўладальнікі. Лідар землеўладальнікаў атрымлівае нізкую папулярнасць за гэтага. І я магу гэтай прасунем. Няхай іх руха будзе менш падтрымкі тады. Трэба партыя аматараў піва і кальянаў. Цудоўна.
Вітаю, Вадафака БЛР. Так. А что у нас? У нас там нехта вот по наших дорогах нехта ездить. А, гэта чыгунка. Я думал, гэта просто звычайная дорога. Гэта чыгуначка. Вы глядите, что катается. Только она нам не належит. Потому что у нас нема железной дороги. Эта железная дорога просто тут по типу транзитом. И тут Трамп... У нас не Трамп, у нас Султан. Короля спробують звергнуть. Я не супраць, калі што. У нас король такой сабе. Одно і добрае, ён пацыфіст. Усё. Пазітыўныя стороны бакі на гэтым ужо скончваюцца. Чыгунка можа не платіць налог. Вось толькі яна будзе платіць налог, калі яна мне належыць будзе. А не просто... Яна тут просто намалявана, таму што, я так разумею, усе суседзі ўжо чыгунку маюць. Так, рабіральная партыя можа атрымаць сабе падтрымку. Я нават дачытваць не буду. Мне гэта патрэбна. Ты хто такі ў нас? Лідар мелкай буржуазіі. Тое, што ён там распавядаў... Ага. Гэта вельмі добра. Яшчэ больш шансаў, што прымуць гэты закон, поўнае падзяленне. Мы зараз паспрабуем поўнасцю аддзяліць гэтых самых рэлігіознікаў ад дзяржавы. Мне падаецца, кансерватыўная партыя не пераможа. Ну, у прынцыпе, хутчэй за ўсё, у кіраўніцтва не войдзе, таму што разам інтэлігенцыя і мелкая буржуазія гэта ўжо само па сабе 50% усёй эмоцыі палітычнай. Тут яшчэ ёсць хто ў нас? Фермеры, якія маюць 13% падтрымкі. І яны пры гэтым без партыі аніякай. То бок атрымліваецца, што на астатніх застаецца там толькі 30%. Ну што ў нас там па насельніцтву? Нашы арыстакраты зноў галадаюць і пакрыху адпраўляюцца зноў у рабства. Іх 5 чалавек засталося. Жорстка. Справа ў тым, што амаль чым яны не займаюцца, усе гэтыя бізнесы пакрыху ідуць нахрен, таму што яны ні халеры не зарабляюць. І нават і не блізка не заробяць. Калі так паглядзець, вось зараз галасаванне яшчэ ідзе. Перамога кансерватыўная партыя перамагла. Халера. Мне трэба рэфармаваць дзяржаву. Не, чаму? Пачакайце-ка. Просто калі рэфармую, будзе больш падтрымка. Я не буду рэфармаваць дзяржаву, ведаеце што? Тут ёсць яшчэ варыянт дзяржавы, у якім усе ўключаны. Давайте паспрабуем такую. Рызыкоўна. Мне падаецца, не трэба. Давайте у мяне есть два варыянта дзяржавы. Гэта самая высокая падтрымка за галасаванне. Гэта якраз такі рэлігіознікі, узброеныя сілы, ну, уся кансерватыўная партыя. З-за таго, што палітычнага ўплыву ўсё яшчэ да халеры ў інтэлігенцыі. Яны прайгралі выбары, але ў іх палітычная эмоцыя вельмі высокая. Не магу пакінуць іх як галоўнымі ў кіраўніцтве, ніхто супраць не будзе. Толькі, ну, яно будзе трошкі ніжэй легальнасць майго кіраўніцтва, яна трошки падзнізіцца. Але гэта ўсё роўна валіднае даволі. Падаецца, так і пакіну, таму што я нічога не выйграю, я ніякія законы не прасуну тады, калі кансерватараў дапусціць. Як дома, рабы і пані зарабляюць султан. Прыкладна так, яшчэ людзей няма нікога няма, ты вось гэта момант упускаеш. У мяне насельніцтва 109 тысяч людзей. Я не ведаю, як павялічыць колькасць, таму што у мяне зараз зачыненыя мяжы. Таксама нешта нагадвае, так? Калі што... глядзіце, ёсць падтрымка. Ёсць мелкая буржуазія, падтрымлівае міграцыйны кантроль. Мы можам гэта наступным законам зрабіць, і тады ў нас людзі пакрыху пачнуць працякаць з іншых мяжэй. За мяжы. Таму што у нас зараз зачыненыя мяжы зусім, у нас ніхто не мігруе.
Поўнае падзяленне дзяржаўнае, рэлігійнае пакрыху набірае сваю папулярнасць, але ён будзе даволі павольна прымацца, таму што дэбаты ўвогуле пачаліся. Калі што, верагоднасць таго, што пачнуцца дэбаты на гэтую тэму, былі ўсяго 5-6%. Зараз прыйдзецца нешта прыдумваць. Ну, у прынцыпе, што б я не ўзяў падтрымку руха гэтага, так? Не падыдзе. Давайте няхай яны паміж сабой будуць драцца. У нас унутры партыі лібералаў трошкі ўзнік канфлікт, дэбаты наконт таго, як прымаць гэты закон. І там альбо адна партыя, альбо другая атрымае проста больш моцы, тут без розніцы, хто пераможа. Усіх за крата. У мяне няма цэнзуры ў краіне маёй. У мяне ёсць права на зборы. Цэнзуру вельмі жадалі прапіхнуць. Я не трошкі затармазіў гэты працэс, і ў выніку ніхто яго і не прыняў у выніку. Я за гэтага потом праблемы яшчэ агроб, таму што гэта жадалі землеўладальнікі, якія потым такія, ну блин, раз ты нас не слухаеш, то ідзеш ты нахер. Так. Пакрыху. Гэта зрабіць вось гэты закон ён нам не гарэў, вось гэта поўнае раздзяленне дзяржавы і рэлігіі. Ён нам у прынцыпе это быў не вельмі важны, толькі яго жадалі, прыйшлі з намі з петыцыяй інтэлігенцыя. Альтэрнатыву, якую мы маглі ім прапанаваць, яе бы дакладна не прасунулі. Я калі сваю руку аслабіў, усё пайшло трошкі наадварот, стала лепей. Народ стаў больш задаволены. Я ўсё яшчэ ў стане бясконцага крызіса, але пакрыху выпраўляецца. Хоць хаця бы палітычна. Эканамічна ў нас задніца проста ўжо не выпраўляемая. Так. Прамацыйны тур. Няхай тур, з якім гэты лідар катаецца, няхай ён падтрымлівае ўнутраныя рухі інтэлігенцыі. Опа! Прынялася новая тэхналогія, і ў нас можа з'явілася дастатковая інфраструктуры. Слухайце, прыватны сектар, вы не жадаеце трошкі грошай укласці ў будынак нейкі, а? Яны ж не будуць будаваць, таму што ў іх людзей няма, якіх можна на працу прыняць. Навошта ім гэта патрэбна, правільна? Чтоб такое яшчэ падвысіць нашу сітуацыю. Вось гэта. Няхай трошкі больш грошыкай будзе зарабляцца ў прыватны сектар. Фермеры незадаволены кіраўніцтвам. Ну давайте падтрымаем іх. Мы ўсіх падтрымліваем. Хто не прыйдзе, мы ўсіх падтрымаем. Ледовы палац у пустыні не. Я думаю, мяне тут скінуць адразу. Я просто калі прапаную, такі ён дзёбнуўся і ўсё, і пагоніць мяне з санамі ночамі. Так. Хто ты такі? Цесман Муджахід, лідар мелкай буржуазіі. Ён арганізаваў байкот супраць новага закону. Амаль ніхто, амаль усе праігнаравалі яго запыт на гэта. Такім чынам мы можам проста пусціць гэту навіну ў чуткі, ў газеты, і ён страціць шмат папулярнасці. Яго папулярнасць і так такая сабе. Альбо я магу просто, ну, по тыпу адплаціцца. І пры гэтым мне ніколькі грошай гэта не займе, таму што хутчэй за ўсё настолькі бедна, што ўсім похран, у прынцыпе. Давайте трошкі патрымаем мелкую буржуазію, нават не на тое, што ён там пракалоўся, а трошкі прасцім яму гэтую памылку. Асцярожна з кавунамі. Калі пераеш, можна потым не падняцца.
Ну так, у нас ўсё яшчэ пакрыху закон поўнага падзялення дзяржавы ад рэлігіі прыймаецца вельмі павольненька. Рэвалюцыя наконт таго, каб забаніць рабства, не прасоўваецца наперад, і мы не можам яе нават пагадзіцца з імі, з рэвалюцыянерамі, таму што вельмі супраць рабства таго, каб забараніць рабства землеўладальнікі. Таму што зараз сітуацыя такая: фермеры валодаюць зямлёй, пачакайце, фермеры не валодаюць зямлёю. Не, яны проста прыймаюць на сябе на працу былых арыстакратаў, і яны вельмі задаволены гэтай сітуацыяй. З адукацыяй няблага. 60% насельніцтва умее чытаць. Гэта ачмурэнна. Калі паглядзець у рэгіёне, у мяне адукаванае самае найвышшае. Але разумееце, у чым справа? Не вельмі складана адукаваць 100 000 чалавек. Так, закон амаль прыняты. 46%, што яго прымуць у наступным раундзе. Альбо ён мае 50%, што яго ён прасунецца, яго верагоднасць таго, што яго прымуць, яшчэ вырасце. Дэбатаў і верагоднасць таго, што ён праваліцца, 0. Так што, ў прынцыпе, ўсё няблага. Усё, прынялі. Добра. Петыцыю мы выканалі, і таму інтэлігенцыя задаволена. Мы можам паспрабаваць зараз прасунуць то, у чым мы зацікаўлены. А мы зацікаўлены тым, каб мяжы адчынілі. Мы можам гэта прасунуць, таму што групоўка, якая падтрымлівае гэта, іх 18%. І ёсць яшчэ групоўка фермераў, якая супраць гэтага. Іх 10%. Хутчэй за ўсё прымецца, але хутчэй за ўсё вельмі напружана будзе. Ёсць яшчэ высокая верагоднасць дэбатаў, і яно можа захраснуць, пакуль будзе прымацца. 18% на поспех, 36% на то, што ён прасунецца наперад неяк. Дэбатаў 45%. Добра, што няма, не настолькі моцна супрацьстаяць гэтаму фермеру. Зараз адукаваныя людзі ўедуць. Магчыма. Але могуць неадукаваныя. Разумееш, калі неадукаваныя да мяне прыедуць, я буду шчаслівым. У мяне не хапае працоўнікаў. Проста каб нехта працаваў. Ні адзін бізнес тут я не магу развіць, ні адна сістэма не працуе з-за таго, што проста людзей няма. Вось паглядзець на любую ферму, там не хапае людзей. Усе людзі, якія ёсць, тут нават у гэтых самых, у маёнтках людзей не хапае. Зараз большасць людзей занята на гандлю, проста прывозіць, імпартаваць і экспартаваць прадукты. Яны за мае грошы гэтым займаюцца. Ёсць яшчэ 1000 людзей у парту працуе і 5000, амаль 5000 у будаўніцтве. На будаўніцтве я ўсё яшчэ разлічваю, я не жадаю пазбаўляцца яго. Што там з арміяй? Я ж пазбавіўся генерала, у мяне ў арміі арганізацыя ніякая. Можна генерала сярод інтэлігенцыі набраць, давайте яго возьмем. Зараз ён будзе арганізоўваць армію назад. А то там трошки разброд. Контроль міграцыі. У чым ідэя? Ёсць у любой краіне ёсць такая група людзей, якую яны лічаць непрыемнымі, непрывабнымі, тых, каго яны не падтрымліваюць. Яна можа быць складзена з любых, па любой прычыне. Рэлігійнай, нацыянальнай, проста па тыпу, не супадаць нейкія погляды, шмат чаго, колер скуры, у канцы канцоў. Гэта людзі, якія лічацца непрыемнымі, непрымальнымі ў краіне, яны будуць не мець амаль ніякай палітычнай эмоцыі і будуць выталківацца з яе як мага мацней. Але ўнутры краіны, у якой зачыненыя мяжы, гэта ўсё пераўтвараецца проста ў абсурд. Таму што гэта людзі не могуць нікуды з'ехаць, а новыя прыехаць не могуць. У мяне зараз ужо ёсць хаця бы расавая сегрэгацыя, то бок, калі яны проста адной расы са мною, і суседзі могуць ужо да мяне прыязджаць. Там можна павысіць яшчэ гэтага генерала, інтэлігенты больш палітычную моц атрымаюць. Мне падаецца, ён палову майго бюджэта з'есці, калі я яго павышу. У Сомалі, магчыма, гэта з жанчынай. Мне падаецца, зараз жанчыны... Зараз я гэта пагляджу. Дэбаты падняліся.
Вось гэта мы прыняць імігрантаў. Нават тых, хто не падтрымліваюць нашу рэлігію. Гэтым незадаволены будуць нашыя рэлігійнікі, але халера з імі. У нас што па правах жанчын? Мы гэта не вельмі закраналі, але літаральна па нашых законах, і гэта з гэтага мы пачалі ўвогуле, яны павінны быць, яны не имеюць права працаваць, не имеюць права галасаваць, то бок яны проста сядзяць дома, выконваюць домашнюю працу. Калі б я мог прасунуць закон, што жанчыны могуць працаваць, гэта бы трошкі палепшыла бы мой стан працоўных. Таму што людзі некаторыя, ну, у нас стала бы больш людзей, якія могуць працаваць. Але з ружамі, так. Усё яшчэ з ружамі на месцы. Голыя, але з ружамі. А непагадненні паміж мелкай буржуазіяй і інтэлігенцыяй выклікаюць канфлікты ў дзяржаве. Можна пазбавіцца з часткі свайго аўтарытэту. Ага. Альбо якая-небудзь з групоўак будзе трошкі незадаволена. Я думаю, што можна ў прынцыпе не задаволіць каго. А вы ведаеце мелкую буржуазію? О, блин, я не тых тыкнул. Холера. Не-не-не. Блин. Не тых тыкнул. Не мелкую буржуазію, інтэлігенцыю тыкнул. Яны зараз больш нездаволеныя. У мелкай буржуазіі зараз уключыўся трейд з таго, што яны вельмі у добрым настроі. Яны ёсць трейд прапагандісты. Яны распавядаюць аб тым, як добра жыць у маёй краіне, і гэта падвышае папулярнасць. Пад нашы новыя законы гэта будзе ідэальна. Але я зараз прадзяўбаў. Мне падаецца, калі ў іх настрой хоць трошкі ўпадзе, я ўжо не буду атрымліваць такога бонуса. А ён упадзе просто таму, што... Так, ён просто упадзе сам па сабе. Інтэлігенцыя... Яны бы бачаць, як усе мяжы ўвогуле падуць. Так гэта ўспрымае інтэлігенцыя. Тут можна незадаволенасцю падтрымаць гэтую ідэю, але ўзброеныя сілы будуць не вельмі задаволеныя. Я падтрымаю, таму што я жадаю, каб мяне прынялі гэты закон. Вельмі жадаю. Матаем час наперад. Чакаем, пакуль нешта зноў адбудзецца. Таму што ў нас засталося толькі чакаць. Што жа, як жа добра можа стаць у нас, калі тут рэзка у нас пачнуць людзі прыязджаць, людзям паявіцца якім працаваць, гэта зменіць увогуле ландшафт увесь палітычны ў мяне, і нешта пойдзе наперад. Мне спатрабавалася на гэта ўсяго 40 гадоў. Так, жыхары Самаліі будуць успрымаць гэта трошкі негатыўна, таму што яны тады будуць... Окей. Невялічкая некаторая колькасць насельніцтва лічыць, што гэта дрэнна папускаць іншых людзей унутры нас. Можна паразмаўляць з імі, гэта запаволіць верагоднасць, знізіць верагоднасць таго, што прымуць гэты закон, але мы можам за гэта атрымаць 5% насельніцтва стане больш лаялістамі. Я думаю, што ў доўгую мне ад гэтых больш карысці будзе. Закон так і так прымуць, просто даўжэй можа займе часу. А лаялістаў я ніадкуль не вазьму. Любая колькасць лаялістаў зараз гэта кайф. Гэта людзі, якія могуць падтрымаць мяне. І якая справа? Радыкалы падніжаюць, у кожнай групоўкі падніжаюць настрой гэтай групоўкі. Чым больш людзей у гэтай групоўцы з'яўляюцца радыкаламі, тым ніжэй яе настрой. Чым больш у яе лаялістаў, тым больш у яе, тым вышэй яе настрой. Такім чынам я магу атрымліваць сабе бонусы, і калі ў мяне шмат людзей і проста лаялістаў, я магу нічога не рабіць, усе групоўкі будуць мяне падтрымліваць вельмі моцна. Ну, давай, закон. Перайшоў на наступны шаг. На наступны крок.
Чакаем яшчэ. Лоялісты пакрыху рассасваюцца, таму што у нас усё яшчэ, нагадваю, даволі дрэнны стан у бедных. Яны ўсё яшчэ амаль нічога не зарабляюць. Багатыя, іх стала 12. Колькасць арыстакратаў вырасла ў 2 разы. Скажем так, статыстычна будзем лічыць гэта так. У нас зараз 12 арыстакратаў. Нават хто вы? Можа быць, увогуле... Вы ж арыстакраты, я так разумею. Правильно? А, вось яны, 12 арыстакратаў, так. Няблага жывуць. Сярод 12 арыстакратаў 4 з'яўляюцца радыкаламі. Прыгажосць якая. Оу, што гэта? Прапануюць мне альянс. Вы хто такія? Мой сусед. Ага, вось гэтыя. Ну, давайте альянс. Палітычнае лобі іх умацоўваецца ў нашай краіне. Падтрымка іх. Угу. Добра, няхай. У нас інтэлігенцыя, працоўнікі будоўлі, арыстакраты, радыкалы. У нас фермеры, рабаўладальнікі, арыстакраты — гэта рабы. У большасці сваёй. Так, дэбаты падняліся на тэму кантролю міграцыі. Но можна трошкі сабе толькі бонусы атрымаць, насамрэч. Давайце-ка падтрымаем прыняцце гэтага закону. Бо чым даўжэй мы яго затрымліваем, тым менш верагодна, што мы яго прымем, бо нашым мы можам зараз далучыць да кіраўніцтва гэтых самых фермеры, я іх кожны раз забываюся. І гэта падмацуе нават папулярнасць майго кіраўніцтва. Давайте. Там трошки штраф невялічкі за тое, што я гэта прымаю. Я не памятаю, у чым штраф дакладна. Але халяра з ім. Зараз можна нават іх паглядзець, калі рэфармуем. Я нават не ведаю, нічога, ніякіх штрафаў няма. Дзіўна. Угу. Тут у нас адзін сярод галоўных клерыкаў. Давайте, няхай яго папулярнасць будзе падаць. Ён у нас традыцыяналіст, нам патрэбна, каб яго замянілі на кагосьці яшчэ. Яго папулярнасць упадзе. Менш верагодна, што яны прымуць хоць штосьці. Ён, карацей, нешта са свае... У яго там адносіны з кемсьці з клергіі, і гэта не вельмі добра адбіваецца на рэлігійным становішчы. Яны жадаюць падтрымаць маю незалежнасць. Не, мяне ўстрайвае мая залежнасць. Я з ёй хоць неяк магу працягнуць. Таму што інакш, калі мы выйдзем з брытанскага рынку, людзі пачнуць галадаць. І тады ніхто нічога ўвогуле рабіць не будзе. Радыкалы ўздымуцца, ўсё кабзда. Ніякам мы гэта не перажывем. Штраф, калі выганяеш з ураду кагосьці. Ну добра. Тады ўсё добра. Вось, дзякуй, урад. Я ўсё, думаў. Як жа назваць гэтую групоўку. Усё, прынялі. Цудоўна. Зараз до нас могуць прыйсці яшчэ мігранты. Таму што ў нас ёсць вольнае працоўнае месцы, на якіх можна зарабляць грошы. Чай ўсё больш, чым яны зарабляюць у суседзяў. Падзяюся. Так. Угу. Я думаю, яшчэ можна накласці нейкі... Не, у мяне самае важнае ўжо абрана. Мне просто няма універсітэтаў, якім бы людзі маглі навучацца. І мяне бянтэжыла тое, што людзі не могуць перавучыцца з адной працы на іншую. Мне падаецца, зараз это не праблема будзе. Так, межы адчынены, людзі могуць далучацца да мяне. Што можна яшчэ прыняць карыснага?
Забаніць рабства. Гэта радыкалізуе землеўладальнікаў. Мы можам паспрабаваць выйсці праз іншы бок. Гэта таксама радыкалізуе землеўладальнікаў. Да што ты будзеш рабіць? Можа, з манархіі на парламенцкую рэспубліку? Гэта радыкалізуе бюракраты. Назначаныя бюракраты. Ага. Набраныя бюракраты. Землеўладальнікі будуць не вельмі шчаслівы. Мне падаецца, гэта наш шлях. Не. Галасаванне. Можа, я нейкае галасаванне магу прасунуць. О! Галасаванне па багаццю. Так, мы зараз гэта зробім. Галасаванне па багаццю. Хто больш багаты, той галасуе, бо той мае больш галасоў. Гэта ўсё яшчэ не перасоўвае нас ад землеўладальнікаў, але калі ў кагосьці будзе, напрыклад, індустрыялістаў будуць мець проста больш грошай. Зараз проста мы замацаваны на землеўладальнікаў. Землеўладальнікі будуць заўсёды атрымліваць шмат галасоў, у іх больш зямлі. А вось гэта я магу прасунуць. І нават землеўладальнікі гатовы смірыцца з гэтым. Не будзе паўстання за гэтага. Яны не задаволены, але хоць паўстання не будзе. Прасунем гэта, і гэта будзе яшчэ бліжэй нас вызваліць ад кіраўніцтва землеўладальнікаў. Бо літаральна, што бы мы не прасоўвалі, яны блакуюць нам усе змены. На рынку вельмі дорога каштуюць рухавікі, якія мы вырабляць не можам, таму хай разім. Ёсць верагоднасць 22%, што закон будзе, остановіцца, яго не прымуць. По тыпу я атрымаю штраф на яго. Это даволі высока. Вось, але ўсё ж такі шансы ў мяне вышэй, што ўсё атрымаецца. Папулярнасць, прывабнасць групоўкі і папулярнасць яшчэ лідара. Яго і так любяць ужо. Давайте няхай проста ў закона верагоднасць падвысіцца. 48%, што закон прымуць. 33%, што закон проста прасунецца, вот як зараз я атрымаў больш высокую верагоднасць яго прыняцця. І 17%, што закон запаволяць. Калі я наберу 3 гэтых запавольвання, то закон не будзе прыняты. Увогуле. Рэфармаваная партыя. З'явілася партыя, патрыятычная партыя. У яе ўваходзяць узброеныя сілы, яны выйшлі з кансерватараў. Заснаваная аграрная партыя, гэта вось фермеры у яе ўваходзяць, і толькі яны. І, у астатнім усё засталося як было. Трошкі перасоўваецца. Зараз выбары будуць праз 150 дзён. На жаль, новы закон мы па галасаванню не прымем яшчэ. Нам трэба неяк утрымаць яшчэ папулярнасць інтэлігенцыі і мелкай буржуазіі, каб яны маглі прыняць гэты закон. Бо пачынаючы з гэтага моманту ёсць верагоднасць зняць аўтакратыю. Ведаеце, чаму землеўладальнікі такія моцныя? Таму што звычайна землеўладальнікамі з'яўляецца царква і сам кароль. З-за таго, што у нас манархія, кароль з'яўляецца самым вялікім землеўладальнікам, які будзе блакаваць усе нашы спробы нешта змяніць. Вось. Ён таксама да іх адносіцца. Землеўладальнікі, так у нас у асноўным фермеры. Вось рэлігіёзныя фермеры і арыстакраты. Выбары праз 105 дзён. Так, закон гэта дакладна не прымецца да гэтага моманту. Лідар рэлігіёзнай партыі маліўся за кансерватыўную партыю.
Мы можам трошки, але Аллах упэўнена сказаў, што ліберальная партыя пераможа. Аллах гаворыць, што пераможа ліберальная партыя, значыць яна пераможа, правильно? Так, моцная фракцыя. Унутры ўзброеных сіл яны жадаюць. Яны добра вас прымуць. Давайте вы адтуль ад узброеных сіл перайдзеце ў інтэлігенцыю. Аллах фігні не скажа, я згодны. Ён можа маліцца колькі заўгодна. Аллах сказаў іншае. Ліберальная партыя пераможа. Патрыятычную рэч прамовіў хто ў нас? Лідар мелкай буржуазіі. Лідар людзей, няхай больш галасоў атрымае ліберальная партыя. Пакрыху лаялістаў расце колькасць, гэта добра. Настрой груповак таксама нармальны, нягледзячы на тое, што яна знізілася з-за таго, што апошнія законы не былі не вельмі папулярныя сярод мясцовых. Ну, іх некаторых. Ліберальная партыя перамагае і мае 50% амаль. Мы можам, самая моц у нас будзе нашай групоўкі, калі мы... у нашага бягучага кіраўніцтва ўрада зараз 100% падтрымкі, то бок, ну, у нас супер падтрыманая, зараз будзе вельмі хутка атрымаць усе законы, лаялісты, колькасць лаялістаў будзе расце, і у нас высокая легітымнасць. Цудоўна, нашы ўрад зараз падтрымліваюць. Перамога на выбарах дапамагла. Яго зараз разглядаюць. У нас нават нягледзячы на не вельмі нізкія налогі, а адсутнасць падаткаў, у нас мы перайшлі ў плюс. Мы ўсё роўна зарабляем грошыкі. Так. Сабранне, якое арганізавала... вось гэтая групоўка, якая жадае рэлігію дзяржаўную. Зараз знізім іх падтрымку. Яны там нешта таргавалі нечым на сваёй вечарыне, нечым недазволеным. Абвінавацім іх ва ўсіх грахах, і няхай яны там трошки супакояцца. Маніфест у падтрымку... Не, давайте мы не будзем. Там хоць і радыкалізм вырасце, але гэта маніфест у падтрымку таго, каб захаваць галасаванне, зямельнае галасаванне. Нам гэта не патрэбна. Рабы. О, землеўладальнікі так вельмі незадаволеныя. Ну давайте прыйдзецца радыкалаў сярод рабоў трымаць сабе, таму што інакш ніяк. Увогуле, у прынцыпе, калі мы зараз перайдзем на галасаванне... Галасаванне грошамі, ну, па тыпу, хто больш багаты, той больш атрымлівае галасоў, мае свае недахопы, але гэта найлепшае, што мы маглі зараз прасунуць. Это ўсё яшчэ лепей, чым зямельная. Традыцыяналізм можна замяніць на аграрыянізм. Традыцыяналізм, у чым праблема? Ну, аграрнае яшчэ куды не ішло. Але гэта адзінае, што мы ўвогуле можам прыняць. Намі зараз землеўладальнікі настолькі незадаволены, што мы ўсё роўна можам атрымаць сабе праблемы. Так, это их докладно, они будут незадоволены. Радикализуются. Радикализуются, але не ты, на кого я разлічваў. Галасаванне, вось гэтыя... Калі пакрыху пераходзіць, то незадаволенасць землеўладальнікаў не настолькі высокая. Мы можам хутка перайсці на галасаванне... Усе людзі, якія могуць... Ну, ёсць цэнзус, галасаванне цэнзусам. Гэта ўсе людзі,
якія дасягнулі маюць нейкі статус і могуць пісаць, яны могуць удзельнічаць у выбарах. Гэта спрашчае вельмі ўсю сістэму. Парламенцкая рэпубліка, гэта было бы увогуле цудоўна, але хаця бы што б я тут не паспрабаваў прыняць, землеўладальнікі вельмі трымаюцца за манархію. Мне патрэбна, каб у кіраўніцтве ўвогуле... Хто ў нас увогуле падтрымлівае гэта? У нас урад у нас падтрымлівае змену на прэзідэнцкую рэпубліку, а манарх не згодны на прэзідэнцкую рэпубліку. Цудоўна. Адзіны варыянт, калі я змагу прасунуць гэта, тады, калі землеўладальнікі страцяць увогуле любую моц палітычную. Я магу хаця б рабаўладальніцтва... Не магу пазбавіцца ад рабаўладальніцтва. Хто ў яго ўжо пытаецца? Да ніхто, нікому не цікава яго меркаванне, толькі ён усё роўна сядзіць і камандуе там. Было бы яшчэ цудоўна падаткі змяніць, таму што зараз падаткі выплачваюцца, ў асноўным кладуцца на плечы ўсіх гэтых, па тыпу рабоў, не рабоў, па тыпу ўсіх, хто працуе на зямлі. Вось ты працуеш, ты падаткі плаціш, астатнім плаціць не патрэбна. Ідэальна было бы змяніць падаткі на прапарцыянальныя падаткі, але гэта зноў жа радыкалізуе землеўладальнікаў. Тым больш, што гэта яшчэ не падтрымліваецца нікім у кіраўніцтве дзяржавы. У мяне няма нават тэхналогій на гэта. Мы яшчэ не ведаем, што гэта такое. Традыцыяналізм. Нам яшчэ традыцыяналізма трэба пазбавіцца. А каб пазбавіцца ад традыцыяналізму, мне трэба, каб землеўладальнікі зноў жа аддзяўбаліся ад мяне. Справа ў тым, што землеўладальнікі... чаму землеўладальнікі такую херню жадаюць? І таму што ён традыцыяналіст, галоўны сярод землеўладальнікаў. У прынцыпе, галоўны сярод землеўладальнікаў, калі бы ён зменіцца, то ў мяне могуць адчыніцца розныя варыянты. Тут паўстанне паднялося. Вы глядзіце, у майго суседа паднялося паўстанне, і ён кантралюе літаральна невялічкую тэрыторыю толькі. Цэнтр, толькі горад ён кантралюе, ўсё астатняе пад кантролем паўстанцаў. Не ўсё, вось тут яшчэ гэты кавалак зямлі. Цікава ў іх там. Вы паглядзіце, гарбата, поўнасцю плантацыя 150... Вау! Працуе, вы глядзіце, міграцыя, вы паглядзіце, як рэзка вырасла колькасць людзей. Стала 154 тысячы. Я пачаў з 90 тысяч. За ўвесь час у мяне насельніцтва вырасла з 199 тысяч до 110. Не ведаю, дзесьці за год-два у мяне папуляцыя вырасла на 30-40 тысяч. Чмурэць. Людзі пачынаюць займаць працоўныя месцы, з'яўляецца больш выгадна пачынае, больш мы зарабляем. Так. Калі працоўных людзей з'явіцца дастаткова шмат, у нас разблочыцца ўвогуле будаўніцтва нармальна. Яго хоць горад ё, з паўстаннем, але хоць горад ё. Так, это можна з паузы зняць, тому што ўсё роўна нічога не будуецца. Каб у маіх людзей яшчэ было грошай, магчымасць ўвогуле нешта пабудаваць, я не ведаю, чаму яны нічога не будуюць. Так, арганізацыю. Я там пакрыху... Я магу выгнаць проста гэтага мужика. Таму што пакрыху набірае моц рух для таго, каб нас паставіць адну рэлігію ў краіне. Так, я магу яго выгнаць проста, вось гэтага агітатара. Так, цябе выгнаць. Трымаем трошкі радыкалаў. Так, давайте выганяем яго. Нам лепей знайсці кагосьці, хто падтрымае. Рух на конт забароны рабаўладальніцтва увогуле. Няблага. Ёсць яшчэ вось гэта.
Валоданне зямлёю, а я магу сам увогуле яго прыняць. Я яго магу прыняць, але просто будуць супраць землеўладальнікі. Ну і вядома, як звычайна. Слухайте, можа мы вытрымаем просто вытрымаем землю пад уздым землеўладальнікаў, вось і ўсё, ну па тыпу просто сказаць не. Давайте мне зараз рызыкнем. Хутчэй за ўсё у нас кіраўніцтва ўсё разваліцца за гэтага. Мы прымем у сябе чалавека агітатара, які жадае, каб у нашай краіне было валоданне зямлёй у фермераў. Я прыму да сябе яго. Ён падыме рух. Я з гэтым рухам яшчэ пачну прыймаць закон. Яго будзе больш верагоднасць прыняцця. 33% тады. Плюс яго падтрымліваюць фермеры. Землеўладальнікі будуць вельмі задаволены, і мы зараз атрымаем яшчэ радыкалізацыю іх. Толькі справа ў тым, што іх там херня, я так разумею. Іх 9%. Калі што мы будзем падаўляць паўстанне? Рызыкнем. Мяне пачалі фермеры вельмі моцна падтрымліваць. Это добра. Рэформа происходзіць. Яшчэ пакуль даволі радыкальны рух за тое, каб пакінуць усё ж такі крыху закрэпашчоных фермераў. Ён усё яшчэ даволі моцны. Але вы ведаеце, што я можа быць нават з-за таго, што яны не настолькі моцныя радыкалы. Можа гэта проста часова зараз радыкалаў дадасца. Слухайте, я могу просунуть законы, нават паўстання не будзе. Я супермахінатор. Зараз мы ўсё зробім. У нас зараз усе будуць задаволеныя. Мы зараз прасунем гэты закон, і фермеры атрымаюць у сваё валоданне зямлю. Землеўладальнікі страцяць сваю моц і хутчэй за ўсё стануць проста маргінальнай групоўкай, якую ніхто ўвогуле ўспрымаць сур'ёзна не будзе. Такім чынам я змагу зняць яшчэ свайго манарха і перайсці альбо ў прэзідэнцкую рэспубліку у горшым выпадку, альбо ў парламенцкую. Будзе ўвогуле ідэальна. Насельніцтва расце просто капец, 160 тысяч ужо стало. Яшчэ 5 тысяч дадалося. А што гэта? З'явілася і знікла. Дзіўна. Насельніцтва. Пасля гэтага мы зможам яшчэ тэарэтычна прасунуць закон змены традыцыяналізма хоць на што-небудзь. Хоць на што-небудзь. Таму што традыцыяналізм блакуе нас ад любых сістэм ападаткавання, акрамя зямельнай. Яны незадаволены, але мы вось літаральныя яны радыкалы, вось амаль-амаль, і яны пачнуць уже рыхтаваць паўстанне. Дзе там у нас суседзяў нейкая жэсць тут адбываецца. А, тут яшчэ вось гэта паўстанне, гарыць усё. Брытанская рэпубліка ў сярэдзіне тут тарчыць. Так. Збіраюцца саюзы працоўных, і гэта так, папулярнасць, блайліст збіраюцца. Вау. Ну давайте просто прыветствуем іх. Там трошки бонусаў атрымаем. На ўсё бонусы мы атрымліваем. Так, рабы падымаюцца. А мне нельга, каб у мяне яшчэ больш былі незадаволеныя арыстакраты. Вы бачыце рабы? Не сёння. Мы здымем, як толькі мы зменім вось гэты варыянт кіраўніцтва, ну па тыпу валоданне зямлёй, то мы зможам хутчэй за ўсё зняць яшчэ рабавладанне. Да яны падзелі Вікторыю? Я не ведаю. Трэба іх спытаць. Тут нейкія паўстанні, ўсё гарыць. Вось жывуць людзі. Паглядзіце, вось возера.
Вось яны тут жывуць, тут, блин, гарады, і ўсё добра, а мы сядзім, блин, пясок. Ёсць нічога. У нас нават працоўныя будынкі ўсе занятыя ўжо, акрамя вось гэтага, ну таму што арыстакратаў не хапае. Вы паглядзіце, у нас пакрыху выпраўляецца. Зараз калі будзе дастаткова людзей працоўных, то яшчэ можа. Вау, арыстакратаў стала 23. Ё-маё, і жизнь у іх заладзілася ўжо, таму што працаўнікоў пад імі хапае. Наконт Вікторыі, я не ведаю, яны паднялі там паўстанне у себе, рэпубліка стала. Што з каралевай здарылася, лепей. Лепей не думаць. Што, пачакайце, у мяне інфраструктуры зноў не хапае? Чаму у мяне... А не, у мяне хапае. В чым праблема? І адкуль у мяне разбурэнне? У мяне ж нікога няма. Можа гэта разбурэнне за... Ну тут па ўсіму берагу. Я можа прапусціў нейкае цунамі? О, нарэшце, пачалося паўстанне гэтых землеўладальнікаў. Але вось разумееце, у чым справа? Хутчэй усё мы прымем закон раней, чым яны хоць колькі-небудзь сілы збяруць. Давай. 49%, што яго прымуць, 40%, што ён прасунецца наперад. Не прынялі, ён наадварот запаволіўся. Блін. Кампрамісы, радыкалізм падымецца. Ну добра. Верагоднасць падвысілі, але радыкалізм руха за то, каб прыняць гэты закон, ён таксама вырасце. Гэта не такая вялікая праблема. Дзе там, блін, хоць... Чаму вы нічога не будуеце? Гэта не хапае, што ли, грошай? Эх, людзі. Галоўнае, што колькасць людзей вырастае. Людзі ўсё яшчэ зацікаўлены мігрыраваць сюды. Так, нас арсенал акружылі. Зноў незадаволен трошкі афіцэраў. Таму што хер з імі з афіцэрамі. Давай. Прынялі. Усё, ёсць. Кайфы. Гэта значыць, што землеўладальнікі зараз пачнуць страчваць сваю папулярнасць хутчэй за ўсё. Ну так. Сярод іх дастаткова лаялістаў, так што гэта таксама мне дапамагае. Людзі сталі больш прыхільнымі да дзяржавы і пакрыху нават ужо з'явіліся людзі, якія прапануюць змяніць варыянт ападаткавання хаця бы на... гэта на тое ападаткаванне, на дрэннае. Так, з замельнага ападаткавання на толькі на налогі на спажыванне тавараў. Гэта вельмі мала грошай. Мы рэзка ў дэфолту ідзем, нам нельга такого. Так, землеўладальнікі будуць супраць яшчэ гэтага, але ўжо іх уплыў будзе менш. Тэарэтычна я магу паспрабаваць яшчэ што-небудзь прасоўваць. Усё, што ім не падабаецца, пакуль такая магчымасць у мяне ёсць. Ну, альбо пачакаць, пакуль проста яны аслабяцца. І прымаць ужо проста як пажадаю. Давайте паспрабуем забаніць рабаўладальніцтва. Паспрабуем. Хутчэй за ўсё нам скажуць, што не-не-не, рабаўладальнікі будуць падымаць бунт. О, банкавая сістэма. Архівы, давайте архівы возьмем, няхай палепшаецца. Нешта, я сказаў, што землеўладальнікі страцяць сваю моц, але яны нешта наадварот яе атрымліваюць толькі. Чым прыкалдэс? А ну давайте-ка. Яны ўсё яшчэ маюць грошы. Іх зараз галасаванне, ну, іх моц палітычная, залежыць ад таго, колькі ў каго грошай, таму што у нас такой тып галасавання. Для таго, каб рэальна іх, ну, прыдавіць, прыдушыць, нам трэба перайсці проста галасаванне людзей. Ого, вы глядзіце,
раньше адбудуюць на свае ўласныя грошы. Мы нават нічога не рабілі. Магія. Ага. У нас есть яшчэ одно раньше. За 30 гадоў першы будынак, які пабудаваўся. Пайшло. 2 раньше яшчэ. Зараз людзі яшчэ паедуць на яго працаваць. Так, пакрыху паляпшаецца. Уже, калі шчыра, уже похрен, што там аб сабе думаюць гэтыя самыя землеўладальнікі. Паглядзім, куды гэта зайдзе ўсё. Папулярнасць аула Ібрагіма. Які лідар інтэлігенцыі. Ну, давайте яго падтрымаем. Землеўладальнікі паднялі рух на тое, каб пайшоў прагрэс рэвалюцыі. Хутчэй за ўсё, пры гэтым яны праб'юць нам рэвалюцыю паўнавартасна, і мы не паспеем прыняць закон. Паспрабуем пратрымаць, паглядзім, як далёкая рэвалюцыя зайдзе. Можа, паспеем. Можа, мы неяк правіхляем і прасунем забарону на землю, на гэта самае, на рабаўладальніцтва. Што б такога нам яшчэ? Будем накіроўвацца на тое, каб адчыніць квінін. Ён больше супраць малярыі, якая ў нас ёсць. Толькі, ну, я думаю, што можа мы неяк. Нам таксама дапаможа. Яна больш для калоній важна, для тых, хто ездзіць у гэтыя калоніі. Мы там можам жыць тут і так. Паказаць сувязь землеўладальнікаў і радыкалаў, і гэта знізіць іх палітычную моц. Таму што я жадаю, каб у іх палітычная моц была аніякая. Яны просто апошнім часам зарабляюць усё больш і больш грошай, і гэта дае ім больш і больш моцы. Альтэрнатыва гэта даць ім канкурэнтаў у выглядзе, напрыклад... А чаму доступ да рынку нізкі? Інфраструктуры хапае. Гэта хутчэй за ўсё за разбурэнняў, якія не ведаю, адкуль бяруцца. Хутчэй за ўсё за гэтых паўстанняў каля нас. Яны задзяўбалі, згодны? Каб я мог нешта зрабіць землеўладальнікамі, гэта вялікая праблема. У мяне было 2 праблемы. Я калі гуляў за Беларусь, у мяне было 2 праблемы: землеўладальнікі і царква. Так, лідар землеўладальнікаў. Давайте яго яшчэ паднізім яго папулярнасць. Якая ў яго папулярнасць? Нейтральная, недастаткова, павінна быць ужасная. Я бачу, чаму яшчэ яму не падабаецца. Лідар землеўладальнікаў, рабаўладальнік сам. Яму вельмі падабаецца гэта ідэя. Яму падаецца, што рабаўладанне — гэта прыродны шлях, так і патрэбна. Інакш аніяк. Нельга нічога больш з гэтым рабіць. Так, яны там паспрачаліся. Можна ўсё скінуць зноў. Гэта можа атрымаць моц. Яшчэ, вось, мы душым яшчэ далей. Чакайце, каго я паддушыў? Я не зразумеў. Ладно. Падаецца, што рэвалюцыя ўсё ж такі ўздымецца. Ну што, тут у нас 2 варыянты. Гэта альбо адмяніць законапраект, каб яны супакоіліся,
Тады мы пакрыху можа не 10 потым выплывем, ну і потым гэта зменім. Альбо рызыкнуць і дазволіць ім падняць армію, але ў нас арміі сваёй-то няма ніякай. Усё дрэнна пайшло, давайте адмяняць. Прыйдзецца адмаўляцца ад гэтага, потым прымем. Нам трэба, каб землеўладальнікі хоць трошкі задаволеныя сталі, таму што гэта -8 нікуды. Мы што не паспрабуем, яны будуць незадаволеныя. О, калі паглядзець, то ў іх незадаволеныя зараз за папярэдніх законаў, калі сыйдзе дэбаф з папярэдніх маіх законаў тварэнняў, яны ў прынцыпе будуць згодны на што заўгодна. У прынцыпе яны будуць проста лапачкі. Таму што -5 і -16 яны зараз имеюць у суме атрымліваецца ў іх -7, хоць і гэты дэбаф, які накінуты, ён амаль на 20-ку, 20-ку ўвогуле. Можам проста пачакаць, яны стануць шчаслівыя. І ўсё будзе ў нас добра. Тады проста чакаць. Застаецца толькі чакаць. Адзінае, мы можам прыняць што-небудзь, што яны будуць не супраць. Чаго я не бачу, насамрэч. Но это нават і не пахне. Вось на гэта ім похрен. Інтэлігенцыя толькі незадаволена не будзе. Секретная паліцыя. Усё гэта херня. Контроль міграцыі без розніцы. Жанчын нельга, таму што земля палепшыць стан іх, таму што землеўладальнікі зноў незадаволены будуць. Права на зборы не буду я цэнзуру уводзіць. Калоніі у нас не будзе. Вось тут можна з рэлігійнікамі трошки парабіць. Публічныя школы. Мы можам прасунуць вось гэты закон на публічныя школы. Яны будуць не залежыць ні ад каго, просто будуць належыць дзяржаве. І гэта тады зніжае ўплыў рэлігійнікаў таксама яшчэ. Давайте гэтым пойдем. Это можем просунуть, потому что землеўладальнікам глобально похрен на это. Рэлігійнікам не падабаецца, а вось землеўладальнікам плевать. Мы давно не злавалі рэлігіознікаў. У нас там нешта пакрыху ўсё, ў прынцыпе, пабудавала. Што магло пабудавацца, ўжо пабудавалася. А чаму тканіна так упала ў кошце? Можа, мае сэнс яе прадаваць ужо? Дзе моя тканіна? Тканіна. Тканіны шмат, амаль ніхто не купляе. На экспорт, калі адправім, то можам зарабіць грошай, але навошта? Таму што... Не, я не буду гэтага рабіць. Таму што якая розніца? Я і так зарабляю грошы, мне бы наадварот неяк перастаць іх зарабляць. Як мне... Што я яшчэ магу зрабіць, каб не зарабляць грошай? Нават калі гэта самае зарплаты падвышыў усяму свайму апарату, гэта будзе невялікая розніца. Ну ладно, няхай яны набяруцца, мы тады можа нейкі універсітэт пабудуем. А чаму доступ да рынку такі нізкі? Што адбываецца? У нас жа няма ніякай праблемы. У нас няма праблемы з інфраструктурай. Нема гэтым самым забруднення. У чым праблема? Незразумела. Так, дэбаты на закон публічных школ. Сканцэнтруемся на школьнай праграме, бо вайскоўцы жадаюць, каб там яшчэ дысцыпліну препадавалі ў школе. Нахер. Трэба неяк просто паскорыць прыняцце гэтага закона. Так, ты маліўся зноў за кансерватыўную партыю, але Жалах сказаў, што не. Ліберальная партыя пераможа. О, я толькі зараз пабачыў, публічныя школы будуць блакавацца на любым кроку. Верагодна, што мы прасунем публічныя школы вельмі нізкая насамрэч. Угу.
Можна падвысіць палітычную моц тых самых рэлігіёзнікаў на 5 гадоў. Але верагоднасць тады, што прымуць закон паднізіцца, альбо 20% будзе больш павольна прымацца. Ну, няхай больш павольна, але прымецца, бо верагоднасць і так невысокая, 23%. Тут. Пакрыху прыходзяць у сябе землеўладальнікі, яны ўсё больш і больш расце ў іх настрой, яны ўсё больш пазітыўна глядзяць на сітуацыю. Не настолькі разлаваныя. У людзей з'явілася больш розных рэчаў, яны могуць набываць больш, яны зарабляюць больш і становяцца больш багатымі. А это таксама добра. Трошкі, можа, трэба было бы за рыбу, каб яны менш плацілі. Мы можам, у прынцыпе, паспрабаваць набыць будынак і спадзявацца, што мы не ўляцім уніз па грошах. Давайте паспрабуем пабудаваць адзін. Будем рыбу здабываць. Трошкі скарыстаемся нашымі прыроднымі рэсурсамі. Групоўка сярод рэлігіёзнікаў, якія ў асноўным сваім супраць прыняцця публічных школ, а невялічкая групоўка з іх прыйшла нам, каб трошкі на пагадненне, каб усё роўна прыняць яны згодныя дапамагчы прыняць гэты закон. Але гэтым не будуць задаволеная інтэлігенцыя. Давайте пагадзімся, таму што гэта вельмі шмат адсоткаў. 15% уверх, гэта добра. Вось, у нас ёсць даже нават салідны шанец прыняць яго. Крэпкая рука. Да ўсё ў парадку. Мы са слабай рукой, і у нас усё добра атрымліваецца. Ліберальная партыя перамагла. Глядзіце, у нас 206 тысяч насельніцтва. У нас насельніцтва за 2 гады вырасла ў 2 разы, тупа з-за таго, што мы адчынілі мяжы. У нас жа ачмурэнна. У нашай краіне ачмурэнна. Сюды едуць людзі у вялікай колькасці. Што ў нас з насельніцтвам-то ўвогуле? Рэлігіі-то ў нас няма зараз галоўнай. Увогуле у нас дзяржава падзелена ад рэлігіі. У нас прыехалі пратэстанты. Ось так вось. Сунітаў стала з 100% стала 62% толькі. У прынцыпе, добра. У нас пакрыху ачуняе наша дзяржава. Рэальна справы ідуць добра. Ну, калі так паглядзець. Зараз яшчэ пабудуем вось лоўлю рыбы. Таму што людзям дарагавата трошкі рыбу купляць з-за таго самага. Пратэстанты прадпрымальнікі. Гэта прадпрымальнікі з цэнтральнай Афрыкі, калі што. Я нагадаю, у нас усё яшчэ сегрэгацыя расавая. Амаль увесь залаты запас уйшоў на будаванне фермаў рыбы. Ну, не фермаў, а нават проста лоўля рыбы. Так, галасаванне скончылася, мы можам рэфармаваць нашу дзяржаву, і зараз наша дзяржава ў данным усё яшчэ саставе, яна вельмі магутная. Не дзяржава, вы бачыце, урад. Урад даволі падтрыманы людзьмі. І мы дабудавалі рыбу, хутка пачнуць лавіць. Вы глядзіце, пайшла і рыбка ловіцца. Яна проста даволі дарагая была, у людзей даволі шмат грошай уходзіла на тое, каб рыбу проста сабе атрымліваць. Гэта калі мы жывем каля мора. Ну, такое сабе, правильно? Вось, зараз людзі тут будуць далучацца, працаваць. Папулярнасць міграцыі да нас проста суперская. Людзі задаволеныя прыходзяць на працу, зарабляюць грошыкі, ім хапае на тое, каб нават зарабіць сабе і яшчэ наверх. Таму яны купляюць розныя рэчы сабе ў хату. Кайфы. Справы ідуць уверх. Яшчэ бы ад тых самых, ад рабоў пазбавіцца, было б увогуле цудоўна. Таму што яны тады могуць змяняць сваю працу, а не толькі працаваць на фермах розных. Галасаванне ў законам з публічнымі школамі праходзіць.
Вельмі складаненька ідзе ў нас гэты закон, але ўсё яшчэ ёсць высокая верагоднасць, што мы яго прасунем. Тады мы ад уплыву рэлігіёзнікаў на людзей пазбавімся. Таму што во главе царквы зараз знаходзіцца падтрымліваюць караля, і мы дакладна так яно адно на адно павязана па тыпу. Яны самі частка клерыкаў з'яўляюцца землеўладальнікамі. Што я з гэтым рабіць буду? Блін, з-за праблем у сваёй легальнай сістэме мне складана прыняць закон. Я магу сабе атрымаць радыкалаў сярод бюракратаў, таму што я знайду нейкія падзрэжу вуглы. Давайте падзрэжам вуглы, бо гэта капзда. Мы ж так не прымем нічога. Наша легальная сістэма поўная херня. Мы публічныя школы зрабіць, гэта цэлая праблема. Мне падаецца, мне патрэбны яшчэ нейкі закон на то, каб чагосьці мне не хапае. Вось такая думка ў мяне. Нейкая тэхналогія, мне падаецца. Правы людзей. Вось. Ну гэта мы не пацягнем. Гэта занадта складана ў нашай сістэме працягнуць такое. Кампаніі можна, гэта не блага. Толькі кампаніі у нас жа не настолькі крутая эканоміка. У нас не будзе ніколі кампаній нармальных. Што яшчэ? Можа тэхналогія нейкая мне дапаможа? Мне падаецца, не. Не, сацыяльныя. У першую чаргу мы насамрэч нам прасцей прасунуцца сацыяльныя рэформы правесці, якія дазволяць пашырэнню нашаму далей, чым спрабаваць нешта выдумваць зараз. У Сомалі ўсё дрэнна, таму што літаральна зарабіць няма нідзе нічога, і танней напасці на караблі, якія ідуць у Суэцкі канал, які яшчэ ў гэтым годзе не пракапаны, яго не існуе яшчэ. Вось, Суэцкі канал гэта толькі ў праекце ён будзе. І з Чырвонага мора. Вітаю рэйдераў. Што ў нас зараз адбываецца? Мы гуляем за пясок у Сомалі. Вось гэты кавалак зямлі, без нічога, без горада, без нічога, просто там людзі дзесьці жывуць, мы пакрыху прыводзім да кіраўніцтва ўсім сусветам. Ну, як сказаць, хаця бы просто не разваліцца. Чакаем канал Мацуем піратаў. Нам прыйдзецца дакладна дачакацца наступнай гульні, якая будзе з 1936 ўжо распавядаць далей. Бо мы самае цікавае прапусцім. Канал не хутка будзе. Ну так, самалійскія піраты, гэта літаральна, калі ў цябе... Чаму яны і піраты? Таму што і тут праходзіць шмат гандлёвых маршрутаў. Тут няма нічога, ніякіх рэсурсаў. Падняць краіну вельмі складана. Трэба мець людзей, якія жадалі бы нешта змяніць, і даже нават пры гэтым ты нічога тут не вырасціш і не разавеш на нейкі бізнес нармальны. Танней просто напасці адзін кантэйнер, які яны могуць скінуць у ваду просто з карабля. Гэта ж больш, чым яны могуць зарабіць калі-небудзь. Усё, што ў кантэйнеры будзе, усё для іх, і ўсё больш атрымліваюць яны з гэтага. Самі выкапаем? Дык, блин, у меня грошай не будзе. Да яшчэ гэта Егіпту, па ідзеі, аб'ясні, што калі ласка выкапайце канал. Таму што нам піраты патрэбны. Яны ж не пагадзяцца. Чакаем закон на публічныя школы, якія ўсё яшчэ праходзяць дэбаты. Разлуем трошкі рэлігійнікаў яшчэ далей, таму што зараз у нас рэлігіёзныя школы, хоць якія. Насамрэч, у нас даволі адукаваныя. Мы ударыліся ў адукацыю, і у нас адукавана 55% насельніцтва. Мы у рэгіёне адны з самых развітых увогуле. Толькі вось нашыя суседзі лахей, яны праз мора мацней за нас. Астатнія, ну такое сабе, мы ў рэгіёне умненькія. Нашу яшчэ адукаванасць падзніжае тое, што мы прыймаем зараз шмат людзей, мы нарэшце адчынілі мяжы свае і прымаем новых людзей сюды. Насельніцтва пашло расці, а яны ўсе неадукаваныя. Мне падабаецца, што на ілюстрацыях нейкія немясцовыя персы. Так, яно даволі часта тут. Мне падаецца, там, калі набыць DLC-шак, то яны будуць больш тэматычнымі.
Там, ну, таму што будзе больш падрабязна, напрыклад, разабрана нейкі рэгіён на мапе сусвету, і ў гэтым рэгіёне будуць яшчэ свае там паказаны розныя малюнкі будуць даданы, вось гэта ўсё. Мне падаецца, гэта ў DLC-шках усё. Як мінімум так у Crusader Kings 3. І мне падаецца, што хутчэй за ўсё тут так же сама. Ну што, мы так можа грошыкаў накопім і яшчэ адзін будынак нават пабудуем. Яшчэ адзін за 30 гадоў. Публічная школа было прынята. Кайфы. Гэта значыць, што гэта зніжае палітычную моц рэлігійнікаў, таму што гэта вельмі падтрымлівала іх. Мы можам зараз нават укінуць. На жаль, бюракратаў у нас не хопіць, каб развіць школы яшчэ. Але гэта, ну, адчыняе для нас новыя магчымасці. Трэці, вы бачыце. Трэці будынак за 30 гадоў. Неблага. Нашыя людзі ўсё яшчэ зарабляюць недастаткова ў прыватным сектары. Нам бы зараз неяк ціха-ціха прасунуць вось гэты закон. Слухайце, землеўладальнікі будуць не супраць, калі мы ў аграрны рэжым пераключымся. Давайте. Гэта адзінае, што мы сможам прасунуць. Тут без шансаў на што-небудзь, у нас недастаткова індустрыяльнай эмоцыі. Прасоўваем. Паспрабуем гэты закон прасунуць. Калі мы яго прасунем, то з традыцыйнай сістэмы грашовых узаемаадносін мы перасунемся ў аграрныя ўзаемаадносіны. Але аграрныя ў сэнсе, што ну, гэта таксама бізнес. Зараз, як апісваецца ён. Вось, эканоміка гэтых самых рурал, гэта вясковая, буду называць вясковая, я не ведаю, як гэта мясцовасць, якая проста за гарада, па-за межамі горада, як яна называецца. Вясковая эканоміка будзе канцэнтрыравацца на агракультуры, што ў прынцыпе не тое, каб блага для нас, тым больш, што мы зарабляем з гарбаты і кавы, так што аграрны варыянт для нас не самы благі. Абарончы пакт з Лахеяй. Давай. Яны хоць і праз ваду. Слухай, там у Лахеяў амаль паўстанне нейкае адбываецца. Яны тут развіты яшчэ плюс-мінус. Не, яны такія же адбітыя, як і я. Толькі у вас насельніцтва-то Лахеі. 71 тысяча насельніцтва, то бок у мяне зараз яшчэ больш людзей, чым у іх. Дарэчы, паважаныя гледачы і госці стрыму, хто яшчэ не галасае... Так. Абавязкова паглядзіце зараз у чат тых, хто просто слухае. У чаце зараз Рэгана закінула пажаданне, можна зайсці на Твічы і, калі ласка, прагаласаваць за невялічкую петыцыю ўнутры Твіча, за тое, каб дадалі магчымасць абіраць беларускую мову як мову стрыма, таму што зараз прыходзіцца ўсім стрымерам абіраць мову іншая, а гэта літаральна самалі. Калі ласка, дапамажыце беларусам і, магчыма, потом, калі ўжо беларускае пройдзеце, можаце ісці і дадаваць самалійскую. Але зараз, калі ласка, вось нам беларуская вельмі дапаможа, таму што тады нас будзе лягчэй знайсці ўсіх. Так. Мы, можа, з традыцыяналізма пакрыху праскочым хаця бы, хоць бы ў аграрную сістэму і канцэнтруемся на ёй, тым больш, што ў нас колькасць насельніцтва расце, людзі ўсё больш занятыя, зарабляюць больш, бізнесы адчыняюцца і пашыраюцца, і мы пакрыху выходзім хоць у нешта. Таму што дагэтуль мы літаральна захраслі ў сваіх проста праблемах. Так. Воу. Нехта госць з Амерыкі быў убіт у рэстаране. Гэта хутчэй за ўсё для таго, каб разарваць пагадненне гандлёвае. Можна абвінаваціць у гэтым нейкага студэнта і
гэта падзнізіць адносіны з Амерыкай у любым выпадку, але нашу сістэму аграрную гэта ўсё роўна падлепшыць. Давайте трошки разлуем Амерыку. Нам вельмі патрэбны гэты закон. Хутчэй за ўсё, гэта спецыяльна, каб падараваць нейкія пагадненні наконт з таго, што сістэма будзе змяняцца. Хтосьці ўжо пачаў рабіць дамовы з іншымі краінамі. Таму што традыцыйна яна сканцэнтравана выключна на ўнутраную эканоміку краіны. Адкуль у нас рэстаран? Ну, у пустыне, каля вады, можа тут. Вось тут. Гэты камень, гэта рэстаран. А Амерыка тут ужо амерыканская. Гэта гуня пачынаецца з 1836 года. Гэта ўжо пасля рэвалюцыі ў Амерыцы. Зараз расклад у Амерыцы вось. Яна тут. Яна валодае... яна ўжо перакупіла Аляску нават. Вы паглядзіце. Просто быў момант, калі яна не кантралявала гэты кавалак. Калі ты пачынаеш гульню, то яе кантралюе Расія. Давай. Аграрны, прымайся. Ён вельмі запаволены. Колькі штрафу ў мяне зараз на прыняцце. Не, няма штрафу, наадварот. Я нават паскораны. Неблага. Вы глядзіце, у пяты будынак. Пяты будынак. Не, альбо чацвёрты. Я ўжо збіўся. Яны так шмат будуюць. У іх хапіла грошай, каб пабудаваць яшчэ адну ферму, рыбацкую ферму. Не трэба студэнта. Ну, вы бачыце, тут альбо абвінаваціць студэнта, альбо у нас мы не перайдзем у аграрную сістэму. Вы паглядзіце, ну, у іх хапіла грошай, яны ўзялі, пабудавалі, малайчынкі якія. З гэтага грошыкаў яшчэ заробяць і пабудуць яшчэ што-небудзь. Малайчыны. Больш за тое, чым больш у нас працоўных мест, тым больш суседнія. Мне падаецца, да нас мігрыруюць суседзі ў асноўным. Таму што адкуль яшчэ яны бяруцца? Ну можа унутры брытанскай імперыі яшчэ. Гэта ж могуць быць людзі вось з гэтай часткі. Так, яны ж з цэнтральнай часткі. Брытанская рэспубліка ўжо захапіла вось гэтую даволі вялікі кавалак, і яны хочуць усё ўнутры пратэктарата гандлюць, мігрыруюць. Я кажу, тое, што нас захапіла Брытанія, гэта адно з самых найлепшых рэчаў, якая з намі адбылася. Так, дэбаты наконт новай сістэмы. Давайте... Неважно што, галоўна, каб яно дало нам як мага больш... новую п'есу паставілі. Давайте, каб верагоднасць прыняцця падвысілась. З Амерыцы мігрыруюць, конечно... Справа ў тым, што ў нас сегрэгацыя па расаваму прызнаку. У нас белых людзей не любяць. Дагэтуль у нас не любілі ўсіх, хто прыйшоў увогуле з-за мяжы, але мы сталі больш ліберальнымі, і зараз мы проста ненавідзім другую расу. Любую другую. Любую іншую, выбачце. Ну, вось адзіная праблема. Людзей, якія ўмеюць чытаць, колькасць іх запаволілася, таму што зараз у нас прыбывае ўсё больш людзей, якія не ўмеюць ні чытаць, ні пісаць. Калі ў мяне хопіць грошай, я пабудую яшчэ адну бюрократычны будынак і можа палепшу гэта самае, інстытут адукацыі ўвогуле. Таму што мы вельмі шмат тэхналогій атрымліваем не за то, што мы самі нешта вывучаем, разбіраемся, а за то, што ў нас людзі проста адукаваныя, яны дзесьці там наслухаліся ў партах рознага і гатовы прымяняць гэтыя веды. Давай, аграрная сістэма, давай, ты амаль прынялася. Эгалітарызм адчыніўся. Добра, новыя законы магчымы, новыя партыі нават адчыніліся. І сістэма... насамрэч, калі зараз прыняецца гэты закон,
а ён прымецца ўжо, верагоднасць таго, што не прымецца, сышла на 0. Я магу паспрабаваць прасунуць наступны закон. Прапарцыянальнае ападаткаванне. Зараз у нас ападаткаванне ляжыць на плячах усіх бедных, літаральна. Ну, па тыпу, хто працуе на зямлі, той і плаціць налогі. А той, хто валодае гэтай зямлёю, налогаў не плаціць. Вось такая у нас сістэма ападаткавання. Такая, яна была даволі папулярная. Калі памятаеце, гэта вядома, я не памятаю, у нейкай краіне былі бунты, там моцныя рэвалюцыі паднімаліся, буржуазныя, таму што ападаткаванне за зямлю паднялося там з 2% на 3%. Вось такое. Гэта прыкладна вось з такога разраду. Але я магу скокнуць зараз пры слабасці землеўладальнікаў, я магу адразу скокнуць у сістэму ападаткавання, у якой усе плацяць па сваіх даходах. То бок сучасная сістэма. Угу. Там яны вельмі непрыемныя, тут пакрыху падымаецца рух, які яны жадаюць вельмі дрэннае ападаткаванне. Ападаткаванне, у якім людзі плацяць толькі за тое, якія тавары яны, ну, па тыпу усе падаткі ўключаны толькі ў тавары, якія яны спажываюць. Яна не вельмі ўдалая, таму што тады улічваецца толькі сам канчатковы прадукт. І той, хто прадае прадукт, той плаціць больш за ўсё, а не той, хто яго вырабляе падаткаў. Это толсты, я не ведаю. Это мясцовы. Так, я могу нешта по будынках увогуле змяніць падыход. Не, лепей так не рабіць. О, там есть ферма. Вау! Фрукты нават больш карысныя будуць. Цукар упадзе ў цане. Ну, не, я толькі горш мне падаецца, выглядае, што стане. Так, тут гэта ўсё не патрэбна. У бараках я нікога нічым новаму трэніраваць не магу. Трамвай я яшчэ мне нават і не блізка. Я магу іх паставіць, толькі мне трамваю няма адкуль прывозіць. Так, гэта ўсё не патрэбна. Парты таксама. Грузавы порт можна зрабіць. Тады больш канвояў. Але мне гэта не толькі патрэбна. Гандлёвы цэнтр тое ж самае застаецца. У мяне не толькі ёсць тэхналогіі, на якія я магу хоць штосьці з імі зрабіць. Так, закон. О, папулярнасць набраў закон. Давайте больш лаялістаў сабе заробім на фоне гэтага, таму што закон падабаецца людзям. Лаялісты нам больш дадуць у доўгую. Так, лаялістаў стала шмат. Тым больш, што колькасць людзей ўсё расце і расце, нам лаялісты ўсё больш і больш важныя становяцца. У нас адукаванасць у краіне толькі падае. Людзей становіцца ўсё больш, яны ўсе літаральна да нас едуць усе неадукаваныя. Мы тут сядзім, іх адукоўваем. Ну добра, не блага насамрэч. Новы адмірал з'явіўся ў порце, у маім порце. Нахрен ён ідзе? Так. Падтрымаем гэтага новага адмірала, таму што ў гэтым зацікаўлены амаль усе, хто мяне бянтэжыць. Гэта працоўныя... Пачакайце-ка. Гэта новы флот арганізоўвае мне. А чаму? На диск Elysium отправляется 1000. Давайте хутенько пробягуся, потому что у нас, у прынцыпе, трэба і скончваць стрым, я нешта засядзіўся. Вікторыя з'ядае мой час просто імгненна. Яшчэ на диск Elysium. Вітаю, Берлінер. Увогуле часу ўжо даволі шмат, я так зразумеў. Давайте хутенька паглядзім, што ў нас па галасаванню. Void Bastards на першым месцы. Літаральна зараз яшчэ западзамацаваўся. Pentiment вельмі блізка, 27500, розніца невялічка, ўсяго 2000. Hylix 23000. Ёсць верагоднасць, што пераможа, але не сёння, таму што сёння ў нас серада і чацвер будзе апошні дзень галасавання. Невялічкая верагоднасць у Hylix усё яшчэ ёсць. The Forest у нас знаходзіцца на 4-м месцы, і зараз я не думаю, што яе будуць шмат закідваць, таму што я зараз час ад часу так у яго гуляю. Диск Elysium на 5-м месцы з 10 000. Я скажу, што ў нас даволі так... Усё яшчэ на першых месцах за 30 000 гульні, і гэта
трошки высакавата, таму мне была думка пачаць стрыміць, можа яшчэ адзін дадатковы стрым дадаць. Але пакуль не расце яшчэ вышэй і добра, то бок яно уладкавалася вось на гэтых 30 000 і гэта нармальна. Я баяўся, што яно вырасце проста яшчэ вышэй колькасць гэтых поінтаў, якую патрэбна на то, каб перамагчы. Так. Ну, у прынцыпе, для флота у нас ёсць генерал, а чаму ён мараль аніякая? Таму што ў нас няма каго будзе ў гэтым флоце. Правільна? Ну, давайте збярэм фрэгаты. Трошачкі. Будзе у нас флот, на якім будзем глядзець вачыма сваімі. Таму што раз уж адмірал круты прыехаў, надо трэба яму і флот нейкі арганізаваць. Правильно? Ну вось, флот з'явіўся, у ім арганізацыя аніякая. У сэнсе, чаму аніякая? А, таму што яны падрыхтоўваюць пакуль флотілію. Во, сабралі фрэгатаў дастаткова. Зараз толькі людзей яшчэ на гэтыя фрэгаты пасадзіць, і ўсё ў парадку. Флот без караблёў, адмірал без войска. Ну, вось. Неблага ж. Я так скажу, у нас усё выправілася. На жаль, мы большую частку ўсяго, ну, па тыпу часу сядзелі, проста чакалі, калі ў нас усё палепшыцца, а палепшалася оно пакрысе, але мы выправілі. 270 000, колькасць людзей рэзка пачала расці, як толькі мы адчынілі мяжы. Каб мы маглі гэта зрабіць раней, мы б гэта раней разрабілі, насамрэч. На Pentiment адпраўляецца 2500, і Pentiment становіцца на першым месцы. Ну так, закон на аграрную сістэму будзе хутка прыняты. Я змагу тады, потым ужо у наступны раз, я паспрабую прасунуць закон на іншую сістэму падаткавання. Гэта будзе прапарцыянальная сістэма. І такім чынам мы пакрыху выйдзем на адэкватныя умовы працы і жыцця астатніх. Людзі і так ужо жывуць лепей значна. Толькі вось трошкі незадаволеныя у нас багатыя. А, у нас в нейкі пэўны момант арыстакратаў увогуле багатых не было. 0. Яны просто ўсе абанкроціліся. Зараз у нас іх 302. Это даволі шмат. Так-то. Калі паглядзець справа ўнізу графік, вось тут я мышкай паказваю, мы пачалі з 600 чалавек і ўшлі ў 0 літаральна. Зараз это іх колькасць пакрыху расце. І гэта людзі, на якіх падаткаў 0. Яны нічога, ніякіх падаткаў на іх няма. Яны ачмурылі там. Пайшла бойка. На Void Bastards адпраўляецца 100, і потым яшчэ ідзе 500. Зноў Void Bastards на першым месцы. І яшчэ 100 наверх. Ну, што пачалося? У мяне такая ж рэакцыя. На Pentiment. І на Pentiment 2500. Што пачалося? Юкамас просто раскидывается ва ўсе бакі. Пайшло галасаванне за закон аграрны. Калі яго прымем, а яго мы прымем хутчэй за ўсё, ну, 100% мы яго прымем. Ніхто не супраць. Няма тых, хто гатовы яго затармазіць. Ёсць толькі тыя, хто гатовы яго абмяркоўваць яшчэ перад тым, як прыняць. Так, бюракраты у нас пакрыху, бюракраты не хапае. Нам трэба больш бюракратыі. Так, і будынак хутчэй за ўсё нас абанкроціць. Нам нельга... Нам нельга пакуль. Не будуем. У нас увогуле зараз бюракраты, гэта будуць арыстакраты. Калі мы пабудуем гэты будынак, то арыстакраты будуць займаць гэтыя пасады, і мы нават не запоўнім гэты будынак, таму што няма арыстакратаў. Трошки папулярнасць інтэлігенцыі ўпала, але мы прасунем такім чынам гэту аграрную сістэму. Выбары праз 170 дзён у наш урад будзе.
Ну нічога, пачакаюць. Добра, людзей усё дадаецца. Колькасць усё расце. У нас насамрэч справы, кайфы. Усё выпраўляецца, усё ў парадку. Я настолькі кайфую, што у нас літаральна з пяска мы будуем краіну, якая ўжо па памерах. У нас насельніцтва, каб вы разумелі, перагнала нашых суседзяў, амаль усіх. Вось гэтага суседа яшчэ не перагналі, які мае паглядзець яго тэрыторыю, як упрыгожыя гарады, там руднікі яшчэ нейкія, ну круты, карацей. І у нас насельніцтва хутка будзе на яго ўзроўні, і мне падаецца, мы яшчэ тут пацягацца можам, хто лепей. Так, аграрная партыя можа страціць папулярнасць. Калі што, аграрная партыя зараз гэта інтэлігенцыя і фермеры. Таму што ініцыятыву перахапілі інтэлігенцыя пакрыху пазбавілася сваёй папулярнасці, а фермерства замацавалася. Так, тут не, давайте... Аул, ты лідер інтэлігенцыі. Угу. Абаранім аграрную партыю, таму што я ждаю, каб яны перамаглі на выбарах. Рух працоўных. Давайте. Наступная тэхналогія будзе. Бо што яна, мне падаецца, ужо пакрыху. Так, яна яшчэ і вызначаецца пакрыху. Пакрыху мы яе ад іншых краін даведваемся. Праз нашу свядомасць увогуле. О, можна яшчэ дапамагчы аграрнай партыі. Зробім усё, каб яна перамагла. Таму што асноўныя зараз рэформы, вось, яны зараз перамаглі. Толькі, не гледзячы ні на што, аграрная партыя мае недастаткова моцы. Блін. Не тое, каб ідэальна. Давайте зараз трошкі рэфармуем, мелкую буржуазію прыбярэм з нашай дзяржавы. Мы можам звяртацца да... Даволі шмат галасоў атрымалі землеўладальнікі, мелкая буржуазія і царква, але я застануся са сваёй аграрнай партыяй, таму што апошнія законы залежаць ад іх. Напрыклад, вось аграрная эта штука, там кансерватары проста усе законы мне спыняць. Я нічога не прасуну потым. Калі іх у ўрад вазьму. Землеўладальнікі, калі што, чамусьці падняліся па моцы. Я не памятаю чаму. Ось, аграрная сістэма прынята. Пагляджу проста, ці ёсць у мяне магчымасці, якая верагоднасць. Нават калі б я проста зараз пачаў, я мог бы... А, не, землеўладальнікі маюць занадта шмат моцы палітычнай зараз. А чаму? Што так падмацоўвае... Няўжо галасаванне? Хто ў нас землеўладальнікі ў асноўным? Можна падавіць іх. Угу. Угу. Мы можам выкарыстоўваць наш апарат, каб пакрыху паддаўліваць іх папулярнасць. Хто ў іх уваходзіць? Можна даведацца, калі ласка? Хто людзі? Хто вы? Насельніцтва якое ў асноўным ёй? Фермеры, арыстакраты, частка клерыкаў, афіцэры, таксама землеўладальнікамі з'яўляюцца, і вяскоўцы некаторыя. Тут 12 чалавек вяскоўцаў. Зразумела. І у мяне ёсць неяк... Так, у мяне ўжо галасаванне зямлёю. Ну, не зямлёю, а грошамі. Таму, у прынцыпе, я нават не ведаю, як ім пазбавіць ад іх уплыву. Палітычная моц арыстакратаў вельмі моцная з-за розных законаў яшчэ. У нас усё яшчэ, нагадаю, манархія. І гэта таксама павышае палітычную моц арыстакратаў. То бок, калі я буду прымяняць што-небудзь, што будзе пазбаўляць моцы арыстакратаў, і вось, ну, то у нас там фермераў, насамрэч, даволі шмат у землеўладальніках. Ну, так-то фермераў. Ага. Па сутнасці сваёй мне трэба, наадварот, землеўладальнікаў так-то пазбаўляцца. 95% моцы ўсіх землеўладальнікаў гэта якраз такі фермеры. Але мне зараз, каб пазбавіцца землеўладальнікаў, мне трэба пазбаўляць моцы фермераў. А вось такая штука. Пытанне як? Як бы ад іх пазбавіцца так-то? Я сам сабе стварыў праблему. Я праз фермераў выйшаў у большасць сваіх рэформ,
Але зараз фермеры мяне тармазяць. Нават праблема не ў манархіі. Так, это не праблема манархіі. Хутчэй за ўсё яшчэ яны моц атрымліваюць за гэтых самых, за галасаванне грошамі, грашыма, таму што большая частка бізнеса ўсіх, яна якраз такі заснавана на аграрнай агракультуры. Ну добра. У прынцыпе, гэта ўсё роўна не толькі блага для нашай краіны. Добра, на гэтым моманце я буду скончваць. Паглядзім, хто ў нас чым займаецца. А у нас Шагрэль гуляе ў Dave the Diver, Малаток гуляе ў Dota 2, і Куткі зараз гуляюць у Dragon Nest, Evil Dive у Satisfactory, і Вераніка толькі пачынае ў Hogwarts Legacy. Давайте я вас перадам да Веранікі ў Hogwarts Legacy, а вы наведваеце, калі па жаданню, зноў нагадваю, Шагрэль, Dave the Diver, Малаток у Dota 2, і Куткі ў Dragon Nest, Evil Dive у Satisfactory, і зараз я вас перадаю да Веранікі. А вам я жадаю добрага вечара. Мы, калі што, учора скончылі персону 3. Я збіраюся закінуць апошнія стрымы па персоне 3 у YouTube, таму што там ёсць яшчэ невялічкая сцэна пасля тытраў. Каму цікава, яна не трапіла на стрым. Я яе паспеў запісаць у апошні момант, але, на жаль, я стрым ужо перад гэтым вырубіў. Адпраўляю рэйд і пабачымся зараз у Веранікі. На жаль, яны змянілі чат, і я зараз не магу бачыць наш чат, калі я адпраўляю рэйд. Так што вы бачыце, калі вы падаслаеце паведамленні зараз, я іх не бачу. Добрага вам вечара.